Так, слухайте, вось для мяне зараз я толькі зразумеў, тут 3 чалавека, якія займаюцца агучкай, і я вось літаральна тая дзяўчына з мема, дзе адна дзяўчына і шмат побач чорных парней. Здымай трусы. Ці ёсць у вас нейкая тэма таго, што вы баіцеся вось патрапіць у гэты самы міскаст, укласці да халеры сілаў, а пасля гэтага зразумець, што гэта быў міскаст і ўсё была вось дарма? Ці вам скажуць потым, што вось я не ведаю, адбудзецца паказ у Вільні, і потым вам кажуць, што ведаеце, хлопцы, а вось тут-то і вось тут-то, ніяк не патрапілі ў ролю, давайце лепей іншага чалавека. У мяне ёсць думка. Давай. Галасы Леонардо Ді Капріо ў расійскім і ў украінскім дубляжы цалкам розныя. Які табе больш падабаецца? Я не чуў ніколі Леонардо Ді Капріо. Яны мне ўсе падабаюцца, яны ўсе пасуюць насамрэч. Ну вось калі ты яго бачыш і калі ты чуеш яго, то ты верыш, што гэты чалавек па-ўкраінску можа гучаць так. І па-расійску таксама ён можа гучаць менавіта так. Гэта Бібікаў, гэта Буруноў, напрыклад, так. Там же шмат варыянтаў, там як Буруноў як бы перастаў агучваць Ді Капріо, там все проста розныя студыі падрубіліся і Боже, ну колькі там гэтых агучак бітва за бітвай штук 5-6. Так. Але у яго, у Ді Капріо, вось калі паслухаць яго прыродны голас арыгінальны, ён у яго даволі высокі. Я не ведаў гэтага. Я калі паслухаў, я такі, халера бяры, ён увогуле у мяне перастаў яго арыгінальны голас перастаў мэтчыцца з ягоным вобразам, як ён выглядае арыгінальны. Я такі, капец, дзядзька, ты цікавы, конечно. Так што гэта цікавае пытанне. Ді Капріо адзін з тых актораў, просто вось гэта маё меркаванне, ці што, не прэтэндую, але ён з тых актораў, якога глядзець у агучцы, гэта вось праёбваць 10-50% вайбу Ді Капріо, таму што вось праз яго тэмбр, праз яго голас і праз яго эмоцыі даволі шмат дабудоўваецца ў агулам персанаж. Гэта можна вельмі добра паглядзець. Ёсць фільм «Востраў проклятых», дзе ён у псіхушку прыязджае. Вось, і паглядзіце яго ў расійскай агучцы, і яго, здаецца, там Буруноў нават агучвае. І паглядзіце яго проста ў агучцы арыгінальнай, проста з субтытрамі. Гэта проста неба і зямля будзе. Ці тое ж самае не глядзіце наверх. Ну, гэта цікава, бо асноўны прынцып агучкі ды дубляжу гэта не сапсаваць. Не сапсаваць і не зрабіць горш. А калі вось такія выпадкі атрымліваюцца, калі актор агучкі робіць нават лепей, то гэта вельмі унікальна і вельмі крута. Вяртаючыся да пытання міскасту, мне здаецца, што гэта больш можа быць страх рэжысёра, бо адказнасць ляжыць на ім. Я-то са свайго боку зраблю у найлепшым выглядзе, я пастараюся, укладу гэта ўсё, але калі мяне раптам заменяць на іншага актора, які будзе лепш пасаваць, я не буду супраць, бо калі яно рэальна будзе лепш, то няхай будзе так. Для мяне важней агульная якасць, чым вось нейкая пыха і жаданне пакінуць за сабой пэўнага актора. Бо у нас, калі мы па першасці пачыналі кастынгі на Валадара, мяне Ягор планаваў паставіць на Арагорна, але зараз, вось гледзячы назад, я скажу, што той актор, які яго зараз агучвае, ён гучыць лепей, чым гучаў бы я. Вось. Я, честно кажучы, з Уладаром са мной працуе гэта так. Я, калі гляджу Уладара ў беларускай агучкі, я ніколі не звяртаю увагу на тое, хто агучвае, таму што для мяне пачынае размаўляць сам персанаж, і я не думаю пра актора агучкі. Вось гэта самае галоўнае для мяне, калі я гляджу нешта ў агучкі. Так, вось. так. Тут у гэтым плане вы адпрацавалі, канешне, дай бажэ. І я вось не ўяўляю сабе, наколькі тытанічная праца была праведзена над другім фільмам, таму што мне складана зразумець, якіх памераў там праект проста.
А гэта мы кажам ужо пра фінал, тыпу ўжо адпісаліся, вы ўжо пачалі звадзіцца, вось і вы яго выклалі ў паблік, і вось я сиджу тут ахуеваю. А колькі было праведзена працы для таго, каб там падабраць усіх, каб не было міскастаў, каб гэта вось настолькі моцна патрапляла ў персанажаў, канешне, гэта пытаннічка для мяне, але тут агулам вот я казаў Егоры, што прыйдзеце, я вам буду ў сраку смактаць. Мне вельмі падабаецца. Мне вельмі падабалася Німона, мне вельмі спадабалася гэты Into the Spider-Verse, які быў, мне здаецца, Into the Spider-Verse, ён быў адным з першых, якіх вы выклалі, такіх гучных для мяне, сапраўды. Здаецца, што так. Я хочу паглядзець, як падлічыць. Колькасць 35. Ну, вось у мяне 35 ёсць файлаў, гэта 35 стужак. Але не, гэта не 35 стужак, гэта 35 розных відэакастынгаў. А, ніхуя сабе. Але гэта не ўсе, канешне. Ты пра што, пачакай, я нешта... Ну, мы ж рабілі кастынг. Мы ж рабілі кастынг на што? На ролі розныя у валадары пярсцёнкаў. І вось у мяне ёсць папачка, там 35 відэафайлаў, гэта ўсё кастынгі розныя. Але гэта далёка не ўсе. Вось, таму што я там калі рэндерыў штосьці ў гэтую папку закіну, штосьці ў гэтую. Вось асноўная папачка, там 35 штук. Прычым на некаторыя ролі мы рабілі там... Просто акцёр паспрабаваўся адзін раз, ён трапіў, всё, мы больш нікога не глядзім, таму што навошта. Ох, а Элронда... Боже, ну нас мы паглядзелі чалавек 6, напэўна. Ну вось у мяне толькі на кампухцеры 9 розных файлаў, я яшчэ не ўсіх рэндерыў, таму што калі ў праекце бачу, што кепска, я ўжо не рэндерыў. Бо Элронда мы доўга шукалі, і Дудзінскага мы глядзелі, і Валіка мы глядзелі, і мяне мы глядзелі, і яшчэ сялякіх розных чувакоў мы глядзелі. І, па-мойму, нават Бібікава мы глядзелі на Элронда, не? Не памятаю. Ну, шчыра кажучы, мой першапачатковы каст, які быў у мяне ў галаве, ён быў зусім іншы, чым той, які ў нас у выніку атрымаўся. Таму што я не планаваў, напрыклад, Бібікава на Гандальфа. А каго ты планаваў на Гандальфа? Гарбуза, а на Сарумана каго? Бібікава. Ну не. Ну, яно, так, мы зрабілі кастынг, вось гэту пробу, я такі, не. І справа не ў тым. Я б не сказаў, што Гарбуз не сядзіць на Гандальфе. Он нават цалкам сабе сядзіць на Гандальфе. Яго прынамсі пічыць не прыйшлося. А вось Бібікаў на Сарумане? А Бібікаў на Сарумане ўвогуле не сядзіць. Тут хутчэй вось у чым была прычына. Так. Я думаў, што Бібікаў... Тут яшчэ, знаеш, вось я што заўважыў. Некаторыя акторы, якім даёш некалькі розных персанажаў... Яны лепей робяць таго, каго хочуць. Так. Я думаю, што там была вось некая такая штука, што не ўсе пастараліся над кожным персанажам. І я такі... Так, спадар Александр, штосьці мне здаецца, што Элронда вы тут наўмысна запаролі. А вот за Арагорна мне што ў вас значна падазрона лепш. А Бораміра як ён зрабіў, таксама не вельмі. Бораміра таксама не вельмі, таму што я планаваў якраз таго, хто ў нас зрабіў Арагорна, я яго якраз планаваў на Элронда і Бораміра. А Валіка на Арагорна. А выніку стала так, што я гляджу Элронда і такі, не, гэта абсалютна не Элронд, і Борамір, это не Борамір. На Бораміра нават я спрабаваўся, але я не выкладаў гэта нікуды. Мне спадабаўся мой Борамір. Мне спадабаўся мой Борамір. Борамір, дарэчы, лепшы персанаж. Я пераслухаваю зараз першы і другі фільм. Твой Борамір дакладна лепш, чым... Ну, карацей, гэта найлепшы все ж выбар быў з усяго, што можна было абраць. Так што, да. Якія агулам планы-то на наступны год, пацаны? Выжыць. Дажыць. Не, у мяне грандыёзныя планы. Ну, типу, вы далее хотите заниматься высококлассной озвучкой и робить не закадровики, а робить непосредственно уже
гэта божухна як она называется дубляж вось я ўсё яшчэ блытаю дзе закадравік а дзе дубляж карацей у нас зараз вузкае месца гэта гук ну по факту так это яно завядзенне так гэта звядзенне гуку тому что насамрэч мы уже плюс-мінус на дубляж наблатыкаліся мы яго робім не супер там даўжэй чым за кадр вось але нам трэба вырашыць як бы нам аператыўна рабіць гук на дубляж калі мы як только мы гэта вырашым мы зможам рабіць шмат дубляжоў розных і пераклад ну чисто арганізацыйна планы на наступны год рабіць я не адмаўляюся ад закадра не гэта гэта нашмат так мы здаецца уже размаўлялі з Валікам у падкасці на гэтую тэму не памятаю але у падкасці не ў падкасці але размаўлялі про тое что з аднаго боку год выйшаў прыкольны Таму што мы зрабілі эпахальную як бы работу з іншага ён выйшаў вельмі мала контента мы зрабілі абсолютно вельмі мала то бок гэта з гэтага пункту гледжання гэта найгоршы год для МРГ у нас у першы год мы выпусцілі найбольш фільмаў у другі год яшчэ менш і ў гэты год увогуле па налях гэта сумна і мне хочацца ў наступным годзе ўсё ж колькасцю бамбануць і у гэтым годзе мы не ўзялі ні адной навінкі трэба тады за кадр лупіць так трэба паглядзім у нас зараз ёсць дзве вілкі як мы будзем у наступным годзе рабіць і гэта залежыць ужо не ад мяне а ад Бібікава таму што ён там знайшоў нейкіх людзей штосьці там размаўляе вось пакуль як бы NDA все што магу расказаць у нас есть дзве вілкі альбо у нас умоўна ёсць пастаянны заказчык альбо няма калі няма гэта мы робім шмат і робім гэта ўсё праз зборы калі ёсць пастаянны заказчык мы просто пачынаем бамбіць таксама шмат але таго што скажуць вось але ў любым выпадку трэба рабіць шмат таму што хопіць ужо гэта якасць мы уже показалі што можем рабіць якасна цяпер трэба рабіць шмат таму што зараз я гляджу на іншыя каманды мне крыху зайздрасна вось і так хочется таксама рабіць шмат і таксама хочется хайпаваць канешне на нейкіх новых праектах у мяне даволі тупое мне здаецца пытанне але ўсё ж таки трэба яго задаць даволі шмат беларускіх праектаў атрымліваюць ці атрымлівалі гранты ці магчыма там жыць на грантах для гучкі тыпу вы ж сапраўды займаецеся тем што вы падтрымліваеце культуру і развіваеце яе не мне здаецца тут адказ просты піратам месца на памойцы зможам легалізавацца калі зможам легалізавацца напрыклад тады можам пра штосьці размаўляць пакуль гэтага няма тут нават размовы няма на жаль тыпу у нас же уже ёсць онлайн кінотэатры афіцыйныя там скрынка здаецца яна афіцыйная алло які месцы яна афіцыйная не это чисто йо-хо-хо Вока ТВ можа ты пра вока сіневока так вока спансуецца не на грантах гэта проект А1 проект А1 так але ён хаця бы што у скрынкі на сайце было напісана што яны ж працуюць за подпіску у скрынцы на сайце ведаеш што напісана калі мы парушаем ваши правы то ідзіце ў сраку сур'ёзна я зараз знайду не у іх такі ж механізм як у кінакіпы гэта скрынка гэта ў нейкім сэнсе платная кінакіпа вось і ўсё нічога больш таму мы нават калі яна выйшла мы крышку здзівіліся я яшчэ пытаў я не знаю як сказаць адміна кіраўніка праекта тыпу а што у вас атрымліваецца што я зашоў на скрынку і пачытаў што іх напісана ў раздзеле для праваўладальнікам давай Валік можа ты зачытаеш сваім прыгожым голасам для падкаста паважаныя праваўладальнікі
калі вы раптам заблукалі на наш сайт і раз'юшаныя размяшчэннем на ім контенту, які належыць вам, то ў нас для вас важнае паведамленне. Доўгія гады вы ігнаруеце ў сваёй працы беларускую мову і беларускіх гледачоў. На ўсе прапановы супрацоўніцтва вы не адказваеце ці адказваеце, што цяпер гэта не актуальна. Таму, калі вы не хочаце лакалізаваць свой контент на беларускую мову, то гэта будзем рабіць мы самі. Так што не перашкаджайце працаваць і ідзіце лесам. Ну, літаральна пасылалі ў сраку. Клас. Ну, правильно, все по справе. Смела. Сапраўды. База. Бо у мяне з праваабладальнікамі таксама быў невялічкі срач. І мне тэлефанавалі і крычалі ў трубку: сука! Як ён казаў, божахна, не жартуй за праваабладальнікамі, мы ця засудзім нахуй. А пра ногі нічога не казаў? Што? Пра ногі нічога не казаў? Не, пра ногі, дзякую Богу, нічога не казаў, але цяпер мы заставілі яму гэта добрую падказку. Слухай, ён, конечно, занесе нам на Patreon і паслухае частку. Я, ведаючы сітуацыю, пра якую ты кажаш, і асоб, пра якіх ты кажаш, я скажу, што... Усе ведаюць. Гэта яшчэ плюс-мінус... Ну, зразумець гэтага чалавека можна, насамрэч. Таму што яны на гэтым зарабляюць грошы, і яны на гэтым літаральна жывуць. Я не кажу, што гэта не так. Я кажу, што... Але форма, канешне, магла быць іншай. Да іх агулам гэта не тычыліся. Мы не бралі непасрэдна іх контент, ці не бралі непасрэдна іх пераклад. У тым-то праблема. Там просто агулам у іх была ліцэнзія на выпускаецца гэты прадукт на беларускай мове. Ну, і паколькі мы зрабілі свой пераклад і выклалі яго просто ў сеціва, то мы, атрымліваецца, парушылі яго інтэлектуальную собственнасць. Вось. Слухай, калі гэты аккаунт лайкае мае пасты ў трэц, я кожны раз напружваю жопу. Бляха, раскажы мне потым. Я таксама хачу за ім пасачыць. Вось. Але я нават з гэтым чалавекам крышачку размаўляў, я просто не прадстаўляўся, хто я, таму што ведаючы твою сітуацыю, я крышачку хваляваўся. Вось. А на элітарнай частцы падкаста можна казаць, хто гэта ці не варта? А у нас дагэтуль элітарная частка падкасту? Да, я таксама думаю, што ўжо не. Ну що тады? Я думаў дзесьці пачаць, вось як мы пачалі пра уладара пярсцёнкаў, і годна перакатвацца ў наш. Вось мы з Егорам абмяркоўвалі, гэта наша звычайная рубрыка «Што там з валадаром?» І вось яна нават сюды пераплыла. Таму што усе чакаюць, усе, хто глядзеў, усе чакаюць. Тыпу, я вельмі чакаю, калі вы выпусціце трэці фільм, я просто сяду на выходных, пашлю ўсё нахуй і буду глядзець першага па трэці фільм. І мяне нічога, блядь, не будзе турбаваць у гэты момант. Таму так, яно будзе... А «Хоббіта» будзеш пераглядаць? «Хоббіта»... Як вось ты да «Хоббіта», да фільмаў ставішся? Да, вось даволі кепска. Агулам спачатку, потом і перойдзем. Мне вось складана з «Хоббітам», агулам просто, глядзя на «Хоббіта», таму што ён па мне вельмі моцна раздуты. 3 фільмы па 3 гадзіны па вось такой вось кніжцы здымаць, дадаваць вельмі шмат нейкіх вось даволі дзіўных, ну, згадзіцеся, там лінія кахання паміж эльфійкай і гномам, яна даволі дзіўная для просто агулам усяго сусвета Толкіна. Так, і гэта агулам прыкол. Так, гэта такая, ну, гэта смешна. Я просто нядаўна пераглядзеў усе 3 фільмы, літаральна на мінулым... На гэтым тыдні «Хоббіта» менавіта скончылі пераглядаць 3-й фільм. Ну, гэта лінія кахання прыкольная. Ну, короче, у мяне меркаванне такое, яно вот пад піва падыдзе. Гэта ўсё яшчэ кіно ва ўсусвеце «Уладара пярсцёнкаў», але пры гэтым гэта не серыял ад Амазона. То бок яго можна глядзець. Не сказаць, што ён кепскі, але, ну, тыпу, ён агулам не дастае да таго ўзроўню, якім быў «Уладар», як мінімум таму, што усе акторы, ну, тыпу, Легаласа вельмі дзіўна бачыць увогуле там праз колькі, праз 15 год, вось, ну, бачна, што ён, як мінімум, ну, ведаеце, пасталеў.
Ён яшчэ не стары, але ну бачна, што ён уже прям мужик, у яго гэта акруглелая твар, вось такія шчокі. Но ён уже не выглядае як той самы Леголас, які вось грацыёзны, які вось вельмі клёвы у бойкі. Вось, ну у яго на той момант тады былі нават рухі ўсе пастаўлены настолькі, што у цябе не было сумневу у першых 3 фільмах, што вось гэта сапраўды машыны для забойства, а не эльф. Ну, я так скажу, что у «Хоббіце» якраз-таки Леголас большая машина для забойства, мне здаецца. Ну так. Але ён выглядае па-іншаму. Ён выглядае смешна, там адчуванне, што гэта жорсткі нейкі CGI, ці нейкі жорсткі грым на ім. І там просто некая матрыца. Вось реально, ён там слоумо, ён там па камянях гэтых, якія падаюць, прыгаюць, сальтухі робіць. Ён так не махаўся у валадары працёнкаў, я гляджу апошнюю частку і думаю, блин, ты б калі так махаўся, можа нам бы гэта і дапамога не трэба была ніякая зрохана. Слухай, вось асабіста мне не падабаецца, што ў «Хоббіце» зашмат CGI. Вось як рабіўся валадар пярсцёнкаў, арыгінальная трылогія, вось колькі высілкаў гэта было, зараз так не робяць. Я калі параўноўваю валадара трылогію з якім заўгодна фільмам зараз, гэта неба і зямля з пункту гледжання чалавека гадзін, з пункту гледжання высілкаў, з пункту гледжання адданасці сваёй працы, гэта вось эталонны фільм на, мне здаецца, амаль назаўжды. Пакажыце мне штосьці, куды столькі ж душы укладзены, я вам пацісну руку, але... Да, і фільм, дзе столькі жывёл пацярпела, да. Вось гэтага я не ведаю. Ну я таксама не ведаю, дзе больш над жывёламі здзекаваліся, чым валадары пярсцёнкаў. Ну там агулам, як бы, калі пачытаць, над людзьмі таксама. як здымалі фільм, так, там пераломы, быў гэты каскадёр, які патрапіў у рэанімацыю. Вось гэтая безумная гісторыя, якая стала папсой пра тое, калі не помню, хто з персонажаў, ён біў ногой па... Арагорн, так, ён біў ногой па шлеме і зламаў пальцы, потым яму выбіла пры бітве ва Хельмавай падзе, яму выбіла зубы, і ён здымаўся з гэтымі выбітымі зубамі. І пра тое, што они па Станіслаўскаму рыхтаваліся, і яны не выходзілі з ролі ўвогуле, нават калі там гэта, нават калі дадому ездзілі, яны ўсе некалькі месяцаў былі ва ў ролі. Ну, што я чуў, што з масоўкай там не вельмі добра абыходзіліся. Але гэта нармальная насамрэч сітуацыя для кіно. Вось я тут у Гданьску схадзіў у масоўку, і гэта была, ну, такая даволі просты такі досвед быў. Гэта здымалася кіно пра нейкае там каханне, але на фоне былі падзеі салідарнасці. Вось якія адбываліся ў Польшы, там быў Лех Валенса. І там былі сцэны, дзе так ужо здзекваліся з гэтай масоўкі, трэба было шмат дубляў, рабілі адной і той жа сцэны, дзе Лех Валенса размаўляе з гэтымі пэрэлаўцамі. А штосьці кажа, а мы ўсе сядзім у зале, там напусцілі дыму, каб было... Ну, знаеш, каб больш плавная карцінка такая была, больш мяккая. Там для кадра ўсім трэба было паліць, і ўсе палілі сапраўдныя цыгарэты, а я не палю, это... Вось, і побач сядзела жанчына, яна просто пад канец здымак, яна заплакала, таму што яна ўжо не вытрымлівала фізічна. Просто сядзець, знаходзіцца ў такім душным пакоі, ні паветра няма, перапынкаў няма, все вакол паляць, яна не паліць, і фізічна цяжка. Цяпер мы пераносімся да здымкаў валадара пярсцёнкаў. Гэта ж весь маштаб толькі значна большы, толькі пад велічэзнай спёкай. Гэта ўсё ў даспехах, там з жывёламі. Там пакутавалі не толькі жывёлы, мне здаецца, там пакутавалі людзі, і там была гісторыя, што хтосьці ў машыне пакінуў гэтыя вушы эльфійскія, вярнуўся назад, яны ў него паплавіліся. Вось. Гэта жэсць, канешне, што там адбывалася, і мне здаецца, гэта не таму, што
прадюсеры валадара пярсцёнкаў такія бесчалавечныя, просто рамёства такое, што гэты масавыя сцэны яны вельмі фізічна цяжкія, іх па-іншаму вельмі складана зняць. Там будуць пакутаваць і жывёлы, і людзі, і все вакол, і ніякія там працоўныя кодексы нікога не абароняць, таму што, вам трэба зняць кіно на шмат гадоў наперад. Па-іншаму гэта не робіцца, толькі на дзесяцігоддзе, для некалькіх пакаленняў, я б сказаў. Гэта трэба будзе ісці на ахвяраванне. Што здаецца, гэта самы час сказаць, гэта усім прывітанне, першы гікаўскі, выходзім, як не дзіўна. Я нават ужо прыдумаў назву для гэтага падкаста, гэта будзе мой родны першы гікаўскі. Трэба ў любым выпадку скарыстацца. За намі сёння Егор Камбэх, як правільна казаць, стваральнік ці адзін з стваральнікаў майго роднага гуку, чалавек, які шмат паўдзельнічаў у агучкі Анібела і не толькі, да і чалавек агулам, які тут ужо з'яўляецца, мне здаецца, ў трэці раз. Вось. Таксама з намі Валік. Валентин, вельмі, чэсна кажучы, здзівіўся з таго, што ты дасіх граеш у Detroit Hills? Так, дагэтуль мы граем. Я знаёмы з пацанамі з Detroit Hills яшчэ з 2014 года, здаецца. Я яшчэ з тых момантаў, калі яны прыязджалі у местныя, гэта быў, божухна, не кінотэатр, гэта быў, як... ДК нейкі? Так, памяшканне ДК у Магілёве, і яны прыязджалі туды граць пост-рок. З якога ты года там граеш? З 20-го. 20. Тады мы з тобой. Я вельмі шмат шару за беларускую метал-сцэну, таму што раней быў удзельнікам яе. Вось вельмі прыемненька. Я вельмі прыемна здзіўлены. Detroit Hills на вельмі шмат часу вываліліся з майго некага погляду, і я за імі ніяк не сачыў, але я здзіўлены, што яны дасіх існуюць, і ўзровень прадакшану у пацаноў вельмі моцна падскачыў. Кароч, рэспектулем. Дзякуй, прыемна вельмі. Вось. Дзякую вам за тое, што прыйшлі. Са мной так жа сама Вожык, які цяпер частка першага гікаўскага. Я нічога не падпісваў. Гэта пакуль. Не трэба нічога грошы наперад. Мы цябе падпісалі за цябе, таму гэта кватэра таксама наша. Вось. Элітарная частка ў нас даволі буйная атрымалася. Заходзьце туды, паглядзіце, як мы срэмся адзін з адным і ўсё такое, калі ласачка. І мірымся потым. Так. Хто струкасмок, якія там скандалы ў агучкі, таксама залетайце. Хто каму што вінны. Так. І кое-што пра расійскую агучку таксама. Вось. Пацаны, ёсць да вас некалькі... таксама не буду у галоўнай частцы. Ёсць пытанне пра уладара пярсцёнкаў. Мне здаецца, гэтая тэма пакуль не падымаецца, робіцца. Адзінае, што калі выйдзе у агульны доступ? Калі-небудзь вядома? Другая частка? Так. Першая ўжо даступна. Даўно. Так. Окей, давайте я адкажу на гэтае пытанне. Дзякуй за пытанне, Александр, наступны. Вельмі цікава. Ніколі на яго не адказвалі. Так. Дзякуй, цікавае пытанне, сапраўды. Другая частка выйдзе ў вольны доступ тады, калі у прыватны выйдзе трэцяя. А калі выйдзе трэцяя? А трэцяя выйдзе ў наступным годзе, паглядзім калі. Я думаў, ты скажаш, калі я скіну свае рэплікі. Не, калі ты скінеш свае рэплікі, калі Бібікаў скіне свае рэплікі, калі я вас усіх праверу, накідаю праўкі, вы скінеце праўкі, і потым гэта ўсё Арсень звядзе. Вось такі ў нас workflow. Ідзі работай. Рэальна. Да, мог бы ўжо замест гэтага падкаста і дазапісаць. Мог бы агучыць штосьці. Ось так. Вы ж цяпер ужо паўнавартасныя падкастеры, прям калегі атрымліваецца. Як вам быць падкастерамі? Гэта вельмі ж моцна адрозніваецца ад агучкі. Як табе быць падкастерам, Егор? Прикольно. Гэта ўжо мой другі праект з падкастам. Першы быў беларускі андэграунд, пакуль пахаваны, замарожаны.
Вось. Я слухаў, дарэчы. Мне здаецца, я слухаў. Я Чакаю яшчэ ныццё забыццё вожака слухаў і падкасты Гомзіка. 0 падкастаў без узгадвання Гомзіка, працягваем традыцыю. Таму гэта. Мне больш за ўсё цікава, як вам, па-першае, працаваць над крэатыўным праектам, у якім не трэба нічога агучваць, але трэба шмат працаваць голасам. Гэта першае пытанне. І другое пытанне, ці пачалі вы ўжо з'язджаць з глузду ад таго, што вы заўжды павінны шукаць тэмы на падкаст? Ой, слухай, вяртаючыся да твайго першага пытання, як яно быць падкастерам, складана і турботна, бо, ведаеш, у мяне былі думкі, гамон, гэта ж я цяпер буду на вялікую колькасць людзей казаць нейкія рэчы, яны зразумеюць, што я дэбіл нейкі. Вось у мяне такі быў страх, тыпу, бляха, усе здагадаюцца, што я тупенькі. Вось, пакуль трымаюся, але гэта цікавая праца, бо ўсё ж такі казаць рэчы, якія ты рэальна думаеш на вялікую колькасць людзей, на пэўную аўдыторыю, гэта выклік. Гэта пэўны выклік. Таму так, я для сябе гэта расцэньваю як пэўны выклік і гэта цікава. Гэта цікава і вялікі плюс для мяне, што мы робім гэта менавіта з Егорам. З Егорам мы ўжо пэўны час сябруем, даволі добра адзін аднаго ведаем і вось нават спалі 3 тыдні разам. Гэта гісторыя нашага сяброўства, яно так пачалося з ложкай агульна. Наша сяброўства пачалося з ложка. Калі я кагосьці знаёмлю з Егорам, гэта першая рэч, аб якой я ўзгадваю. Вось. Так. Прывітанне, гэта Егор, мы з ім спалі 3 тыдні. Так. Вось. Пачатак міграцыі быў, ці што? Не, яшчэ да эміграцыі, яшчэ раней. Вось. Стары 2018 год. Барысаў. Потныя здаровыя мужыкі, вось, пасля цяжкага дня, вось, у палацы, ў намёце, вось, там 20 холодна. чалавек. Так. Трэба неяк грэцца. Лёша, сюды трэба будзе ўставіць урывачак з фільма, які я зараз агучваю. Там едуць 2 хлопцы такія, на машыне едуць такія. Я неяк муціў з хлопцам. Ты нічога не казаў? Да там, у прынцыпе, няма чаго расказваць. Самыя беспраблемныя тыдні ў маім жыцці, апроч сексу. От дзе халера была. І праблема не ў члене, а ў вусах. Я такі, бляха. Гэта рэальна мы. Вось. Ваенная форма, вось гэта ўсё, такі рамні, знаеш, тыпу сапагі. Слухай, класна было, я нават... Не было. Вось, гэты момант я час ад часу ўзгадваю, тыпу, іду да Егора і кажу, слухай, а вось, прикольна ж было, мы зелёныя чалавечкі, усе змагаемся з аднымі і тымі ж праблемамі, слухай, вось бы вярнуцца на тыдзень. І Егор кажа, не, я калісьці тады сеў і для сябе зразумеў, зрабіў паметку ў галаве, што мне не круто, мне блага, і гэта ўсё абрыдла. І вось зараз Егор, калі забываюцца благія моманты, ён узгадвае, што так, я зрабіў паметку, мне было блага, я больш туды не паеду. Я не просто паметку зрабіў сабе ў галаве, я напісаў верш, правда, на рускай мове. Як мне там не падабаецца. Так, зараз. Зачытай. Ва ўсіх быў перыяд, калі яны пісалі вершы, здаецца. Ну ладно, я пакуль распавяду і іншую тэму. Калісьці вожак у мяне, памятаю, спаў на палу, вось, а потым на другой кватэры. Ці ў першы раз вы здымалі гэта... У мяне не ночылі. Першы раз мы цябе не ночылі, другі раз ночылі. Окей, ладно. Але ў другі раз вы ў мяне спалі на гэтым, на канапе, на якой потым праз пару тыдняў спаў Егор. О!
Было такое, так. Таксама праз ложак. Все праз адзін ложак знаёмы. Все знаёмыя з усімі праз ложак. У мяне просто ў Вільні заўжды быў прахадны двор, і ў мяне заўжды ночаць нейкія вось час ад часу амаль незнаёмыя людзі. Мне там тэлефануе якая-небудзь сяброўка з Польшчы і кажа: ведаеш што, мой былы хлопец са сваёй новай дзяўчынай, гэта рэлсторы ці што, яны едуць праз Вільню, ім недзе спыніцца, ці можаш іх захосціць на 2 дні. Я такі: добра. Яны прыязджаюць, і ўвесь гэты час, ну ведаеце, амаль б'юцца просто, яны настолькі моцна сруцца, што вось просто раніцай гэта пачынаецца, і ўвечары яны ўжо крычаць адзін на аднаго. Хэпі-хаус. Забей зяпу, сука, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, короче, такое было. Вось. А потым яны ажаніліся. Вау. Ну вось. Ведаеце, а я знайшоў гэты свой верш. Ну, давай. Правда, по-руску. Але з інтанацыяй, калі ласка. Я просто гуляю по плацу в составе большого взвода. Куда все идут, я знать не хочу, да и это не моя забота. Раз, два, три, ловите, ребята, ногу. Если в развороте будем ходить, выебу целую роту. Я просто гуляю под солнцем палящим, не чувствуя рук и ног. Я просто гуляю со взводом гудящим, свободен мой ум от забот. И мысли нет в голове, не нужна эта зараза солдату. Да и козырь есть в рукаве. Запихнуть туда солому и вату. Пожрать и поспать – это все, что ребятам надо. Ну а завтра, кто его знает, но этому дню не рад я. Равняйсь смирно, налево, направо, не выходим мы за рамки устава. Равняйсь смирно, налево, направо, не выходим мы за рамки устава. Вось. Слухай, круто, але гучыць нават не так блага. Слухай, гэта быў момант, калі нас за штосьці вздрушылі. Я не памятаю за што, і нас прымусілі, і мы там 2 гадзіны ішлі па плацу. Было сонца. І я вось просто ішоў, і штосьці ў мяне таке, я просто гуляю па плацу в составе большого взвода. І я такой пам-пам-пам, пачаў круціць, потым ужо дабіў там апошнія радкі, калі вы вярнуліся ў гэты намёт. Круто. Ну там яшчэ акорды ёсць, то бок гэта як бы такая типу песенька. Гэта песенька пад гітару такая, але ну карацей, я памятаю, што мне там максімальна не падабалася. То бок ініцыятыва наказуема, думаць не трэба, пачынаеш пакутаваць, калі пачынаеш асэнсоўваць, дзе ты і што ты робіш. Калі ты не думаеш, а просто робіш то, што табе кажуць, табе там окей. Як толькі ты пачынаеш задумвацца, што ты робіш, для чаго ты робіш, пачынаеш адразу сумаваць, і гэта нейкая атрымліваецца карацей, не вельмі цікавая гісторыя. Нікому там не падабалася. Не вельмі прыемная. Так, а потым, калі мы ўсе сустрэліся на страйкбол, все такія: а, там было не так і кепска. І я зразумеў просто, што вось я сабе занатаваў, што мне не падабалася, а ніхто больш не занатаваў. І все кепскія ўспаміны, яны потым улетучваюцца. Ну так. Слухай, ну гэта мы такі даволі вялікі лірычны отступ зрабілі. А наконт пытання, як нам весці такі падкаст? Бо у асноўным тэмы абірае Ягор, робіць шоу-ноуты Ягор, і я просто прыходжу і размаўляю з Ягорам аб тым, што ён падумаў. Ты як там, Ягор? Да, насамрэч, мне здаецца, у нас не той, каб шмат пытанняў з тым, як абраць тэму, таму што ўжо на этапе, а што ў нас адбылося за апошнія 2 тыдні, мы пачынаем разганяцца, і мы все тэмы, якія прапісваем, мы іх ніколі, усе не прагаворым. Нормально. Мне здаецца, што мы можам нават не дайсці да нашых шоу-нотаў сёння. Я так яны патрэбны, ты вашы Warner Brothers. Мне здаецца, вось мы ўжо свае гэтыя ўсе штукі з майго роднага падкаста пераносім у першы гікаўскі. Разброд ды шатання. Мы з Валікам можам пачаць зачапіцца за нейкую тэму і можам пиздзець пра адно і тое ж просто. Мы сябе рэальна, пакуль што мы на этапе, дзе мы сябе абмяжоўваем яшчэ, каб не расцягваць падкаст на 4-5 гадзін. Ягор, гэта вельмі карысны навык для падкасцера. Это круто. Што менавіта? Зачапіцца за штосьці і так, трындзець. Так, 100%. Гэта трэба яшчэ ўмець, мне неяк цяжкавата. Ну, гэта трэба, мне здаецца, вайбамі сысціся, таму што я як бы думаў, ну, коль я ўжо як бы запусціў мой родны падкаст, я просто хуценька раскажу, як
чаму ён увогуле запусціўся. Ён запусціўся таму, што ў майго роднага гуку выдалілі Patreon, і трэба было яго неяк нанова стварыць, але каб ён быў тыпу беспаліўны і каб ён быў легальны. Вось, таму я думаю, ну, зробім падкаст, назовём яго пофіг, як назовём, мой родны падкаст назовём. І всё. І, ну, окей, трэба, значыць, ну, адзін я яго не магу весці, таму што гэта будзе ўжо не падкаст, а нейкая весці ў аднаго падкаст гэта вельмі ебала. Я вось на 100%, таму што табе просто колькі б ты не нарабіў за апошнія 2 тыдня, оно у цябе ўсё сцячэ за 15 хвілін. І ўсё. Так. Вось, і я думаў, каго паклікаць, я, шчыра кажучы, таксама думаў клікаць Вожыка, і можна было б нармальна рабіць. Я падумаў пра Валіка просто таму, што мы з ім даўно сябруем, мы шмат абмяркоўваем агучкі менавіта паміж сабой, і я падумаў, што у прынцыпе тое, што вось мы на кухні разважаем увесь час, калі адзін да аднаго прыязджаем у госці, можна было б перанесці ў падкаст, і яно патрымалася вайбова, таму што я яшчэ думаю, што першая тэма для выпуска якраз магла быць такая правакатыўная з тым, дзе мы кагосьці там засіраем, але мне здаецца, выйшла даволі лагодна. Вось, можна было б астрэй гэта зрабіць яшчэ імёны. Мне здаецца, вы засіраеце на частцы для Патрэёна, не? А падпішыся і даведаешся. Што, табе ўжо перадалі? Не, я... Трэба падпісацца, так. Мне проста цікава, што вы там выкладваеце. У частцы для Патрэёна мы звычайна просто расказваем нейкія інсайты таго, што зараз робіцца, як правіла. І бывала такое на пачатку, што я ўстаўляў некаторыя урыўкі, якія я нідзе больш не выкладаў. Напрыклад, некаторы каст Элронда, ён быў толькі на Патрэёне. Вось. Я туды выкладаў агучку Half-Life, напрыклад, другога, якую мы яшчэ нідзе не паказвалі. О, так. Што ўвогуле там дзе робіцца, што мы збіраемся рабіць, што там выйшла. Ну так, у апошнім выпуску мы просто першы раз мы назвалі нейкі тайтл, які нам не спадабаўся, але... Я ўжо забыўся. Я не знаю, ты мяне правакуеш, каб я зараз у паблік сказаў. Забыўся, пачакай. Ну, які ў цябе самы нелюбімы тайтл у агучцы, што выйшла, і ты б хацеў перарабіць сам? Што б я хацеў перарабіць сам? Блин, да я... Ну, першую на галаву мусіць прыйсці. Ты пра Дзюну? Ну, вось ты ўжо назваў. Слухай, я б нічога не перарабліваў, бо мне ўпадло, шчыра кажучы. Ну, вось адзіны тайтл мы назвалі, які нам... Калі выйдзе трэцяя Дзюна, і яна будзе нармальная, то, можа, там трэба пра нешта такое падумаць. Але калі не, то пайшло яно нахуй. Дзюна выйдзе праз год, як мы ўжо высветлілі, і там уже будзе праз год бачна, ці дажыве ўвогуле мой родны гук. Дажыве? Што з ім станецца? Ёсць думкі пра тое, што не дажыве? Я, як беларус, які прайшоў шмат гаўна, я просто на такія тэрміны далёка не заглядаю. Я дапускаю, што можа здарыцца ўсё, што заўгодна. Мы людзі ў міграцыі. І не на ўсё мы можам паўплываць. Вяртаючыся, дарэчы, да пытання падкаста, мне здаецца файна, што мы не зрабілі назву падкаста, напрыклад, «Мая родная агучка» і штосьці такога кшталту, бо у нас ёсць шэраг тэм, якія мы можам абмяркоўваць. Мы можам гаварыць не толькі пра агучку, мы можам гаварыць пра фільмы, пра тэатр, пра тое, што адбываецца, і нават пра гульні можаце таксама. Нават пра гульні, так. І таму тут толькі разганяцца і разганяцца. Будзем. У кантэксце таго, што, напрыклад, выйдзе агучка Half-Life 2, мы будзем размаўляць пра яе як пра агучку, як пра гульню. Але... Мы пра яе таксама будзем размаўляць, ці што? Вось, я нават пагуляю у рэшце-рэшту Half-Life 2. Можа, і я пагуляю. Мне трэба ўспомніць. Слухай, я трошкі пачынаў, калі я малы таксама. быў. Штосьці ў мяне там быў нейкі затуп, і я такі, всё, час.
Але калі мы кажам пра гульні ёсць не толькі как камплютарныя. І вось у гэту сферу я б таксама, напэўна, зайшоў бы паразмаўляць пра D&D, паразмаўляць пра ролкі. Дарэчы. Таму што ў мяне адбылася моя першая партыя, першы ваншот у D&D недавно. І заўтра адбудзецца другі ваншот у D&D ўжо. Другі ваншот? Вы пачынаеце кампэйн, можа, не? Не, мы не пачынаем кампэйн, гэта другі ваншот з іншым майстрам, і гэта бясплатна дома там карацей, у тваіх сяброў, ужо знаёмых добрых, вось. Я неяк думаў аб гэтым, тыпу, а чаму увогуле нас можа быць цікава слухаць як падкаст, бо шчыра кажучы, я не адчуваю, што ў мяне ёсць шмат экспертнасці напрыклад у агутцы. У мяне ёсць досвед і ёсць пэўныя думкі, але тут ёсць такі сіндром самазванца ў гэтым сэнсе, што як бы так, я раблю і досвед ёсць, але так, каб вось усім пра гэта распавядаць, штосьці раіць і экспертнасцю неяк дзяліцца, такога няма. І вось шчыра мне хочацца верыць, што мы трошкі можам узяць гэтым вайбам, што мы сябруем і мы вось самі трошкі вайбем падчас падкасту. І можа праз гэта. Я ўсё чакаю, пакуль фанфік хто-небудзь напіша ўжо пра назва. Ну вось, слухай, мы закінулі гэта інфаповад, што мы спалі разам 3 тыдні, можа хтосьці і яго зловіць. Потныя хлопцы у ваеннай форме ляжаць. Можна нагенерыць нават гэтых. Вальс запаўзае да Ягора у гэты спальны мешок ці наадварот. Так, бляха, база. Так, ты не пераказвай, як бы, прыдумвай новае. Не пераказвай. Бо у Ягора быў спальны мешок, і гэта быў жнівень, і было холодна ўжо ўначы, а ў мяне не было. Я даваў Валіку сваю коўдру, а ў мяне быў спальнік, так. Так яно было. А потом тебе привезли все же спальник. Не было у меня спальника. Не было? Ну, значит, короче, у тебя была моя коудра, а у меня был спальник. У тебя было 2 коудры. А потом мы обдымалися. Відео со зборов. Ну это потом. Это не той відео со зборов. Ну что, у нас так само есть відео со зборов. Червоный свет. Так, я згадав. Карацей, ладно, мы тады уже не будем як бы намекать, а прямо скажем, там як было, гэта былі зборы я так і подумал, у 2018 годзе, якія праводзіліся. Не, гэта былі зборы на военной кафедры, мы вучыліся просто каб адкасіць. І там у канцы былі зборы звычайныя, там каля 5-6. На 3 тыдні. Так, 3 тыдні трэба было. І мы як бы студэнты, у нас намёт там на 25 чалавек, здаецца. Велічэзны. І у чувакоў была джибелевская колонка некая. Быў штучны нейкі свет. Лямпы чырвоныя, ну такія дыёдныя лампы рознага колеру, але уключалі чырвонае там нейкае святло. І ў выніку кожны вечар у нас адбываўся так: заходзіш у намёт, ужо цёмна, чырвонае святло, полуголыя мужики, энігма. Блядь. І гэта быў такі чысты романтык. Я потым даведаўся, што іншыя ўзводы думалі, што мы там бухаем, там нешта, там яшчэ штосьці робім, а мы чыста на приколе. Мы чыста бавім час. Так, і відосікі ёсць, як там хтосьці распранаецца перад сном і там так робіць гэта танцуючы. Слухай, гучыць даволі такі весела пакуль што. Як рэклама беларускай арміі. Гэта вось гэта не, такія моманты вядома былі вясёлыя. Вядома, там былі вясёлыя моманты. Вось. Але былі і не вясёлыя. Гэта былі вясёлыя моманты, гэта 3% з таго моманту было, здаецца. Можа, нават не 3. Але быў момант, напрыклад, калі сабралі ўсю частку, і там нейкі дэбіл казаў пра тое, што у частцы было крышачку свайго склада, а ўсе астатнія гэта былі партызаны. Партызаны гэта дарослыя мужики, які іх на зборы выклікаюць. Гэта былі мы студэнты, курсанты, і вось асноўная там частка з гэтай часткі. Карацей, хтосьці з партызанаў выбежаў з часткі і пайшоў на запраўку там бухаць там ці штосьці такого кшталту.
сабралі... Гэта крыміналка. Так, да не, па факту не. Не, ну прыцягнуць могуць па крыміналке. Маглі, як бы так, але сэнс у тым, што некі дабыл, потым сабраў усіх, дастаў сваю табельную зброю, пісталет, і потым хадзіў, ёй махаў, сказаў, што калі пабачыш, што хтосьці там выходзіць з гэтай часткі, першы тыпу будзе ў паветра, а потым буду страляць тыпу на паражэнне. О, божухна. Гучыць адначасова па-дэбільнаму і пафасна. Так, але знаеш, калі ты там стаіш, як бы вось такі, колькі мне там было, 20 з фігам гадоў, ну тыпу 21, гэта, ну так, і гэта, і ты разумееш, што ён рэальны дэбіл, які можа там потым і стрэльне. Ён яшчэ ходзіць вось гэтай зброі там перад табой махае. Вось, быў і такі крынж. Здаецца, прыйдзецца выразаць гэтую частку, каб нас не гэта не знайшлі потым. Я ў іншым горадзе, што ты мне зробіш. У мяне з армейкай цікавая гісторыя. Я не касіў, мяне не ўзялі. Я б калі быў на чарговым нейкім медаглядзе, мне просто так задзяўбло. Я тады адпрацоўваў размеркаванне. Я вельмі не хацеў адпрацоўваць размеркаванне. Я быў, напэўна, на 3-м ці на 4-м, бо мне там давалі адтэрміноўкі, прынясі нам аналізы, прынясі нам там яшчэ нешта. Вось, тут табе, ну, карацей, ездзіў пастаянна в военкомат, можа разу на 4-м я просто сяджу, такі говорю, возьмите мяне ў армію. Класка. Ну, сур'ёзна, так кажу, я готовы падпісаць усё, што, ну, вось зараз просто, типу, возьмите мяне ў армію, типу, я, ну, які сэнс, што вы мяне правяраеце, типу, просто давайте зараз это всё развяжем тут, такія. И там тетка такая садись, такая, хоп, такая поглядела мне, такая, ну, тебя могут и не взять. Да, психиатр. С такими приколами. Мяне и не узялі. Вось. Мне падобная гісторыя, я не тое, каб вельмі касіў, у мяне не было такога, што там, тыпу, я там ссаўся пад сябе ці нешта такое. Я скончыў універ, мне далі адразу павестку з дыпломам. Я праз пару месяцаў прыехаў да ваенканкама, і першае, што тыпу я праходжу у першы раз, у мяне заўжды былі праблемы з ціскам, вось, мяне адразу пасылаюць у шпіталь, і я увесь у татуіроўках. Вось, ну ты тыпу вось адключыць і ўніз усё. Вось, і яна мне такая адразу да псіхлікарні. Вось. У выніку мяне не ўзялі па ціску, таму што у мяне вызначылася, што ў мяне артэрыяльная гіпертэнзія, прычым даволі моцная. А ў мяне это даволі стандартная гісторыя, у мяне ад гэтага пакутаваў дзед, пакутавала бабка, ну тыпу вось уся радня, якая на дадзены момант ёсць, пакутуе ад ціска. Якія вас цікавыя сямейныя скарбы. Ну, ведаеш, тыпу камусьці... Дасталася ад бабулі. Ну, камусьці дасталася ад бабулі кватэра, а мне, блядь, высокі ціск. І адкос ад арміі. Ну, накшталт таго. І калі, атрымліваецца, я ўжо паляжаў і ў псіхлікарні, і паляжаў ужо з ціскам, я ўжо ведаў, што мяне ў любым выпадку не возьмуць, я прыязджаю, а хачу адзначыць, я нічога не рабіў для таго, каб адкасіць, вось зусім нічога. Я там не паліў, блядь, 12 папірос за гадзіну. Я не бегу па гэтай лесвіцы, як там рабілі астатнія чувакі, якія былі са мной. Не займаўся тым, што ціснуў ногі ў падлогу і гэтак далей. Я проста на звычайным на забітым гэта прайшоў, і чувак, які павінен быў мне даваць ужо прыказ аб тым, што я не годны ў армію, мяне паклікаў у кабінет у свой, дзе вось атрымліваецца нікога не было, акрамя мяне і яго. І ён пачаў вельмі моцна на мяне крычаць, што ён мяне пасадзіць у турму, што мы заебалі касіць, што ніхто не будзе абараняць радзіму, калі там нехта нападзе, цікава, хто. Вось, і атрымліваецца, што я яго моўчыкі выслухаў, ён у выніку падпісывае прыказ, я з ім не спрачаюся, ён проста праараўся, супакоіўся, падпісывае прыказ, я выходжу, а побач з гэтым кабінетам стаяць такія ж хлапцы, як і я, вось, улічваючы, што пры гэтым я стаяў у трусах перад ім, вось, і там стаяць іншыя такія ж хлопцы, і ён у гэты момант выходзіць і глядзіць на іх, наколькі ён іх запужаў, і я разумею, што ён крычаў на мяне, каб
запужаць і іх. Гэта быў перформанс. Ну так, і гэта вось вельмі такая складаная многахадоўка, але тыпу, як ён думаў, гэта спрацуе, што яны зараз абасруцца і пойдуць служыць, мне здаецца, яны зараз абасруцца і пойдуць касіць у 10 разоў болей. І ціск упадзе ва ўсіх. Ціск дакладна падвысіцца. Ну. У нас ёсць адкрытая суполка на дадзены момант, ці што заставлю спасылачку там, у нас адзін з людзей зараз павярнуўся з арміі і вось распавядае прыблізна такія ж расповеды наконт таго, што ну, пацаны, пиздец, куды я змарнаваў 1,5 гады свайго жыцця, я не разумею. Мне усе знаёмыя, якія прайшлі армейку, яны не могуць сказаць нічога добрага пра яе. Вось абсолютно нічога. Адзін хлопец, праўда, казаў такі, поўнае гаўно, але прайсці яе варта. Да, у мяне таксама. Ну ладно, напэўна, філасофія ў гэтым пэўная ёсць. У мяне нават ёсць такі, які кажа, што вось каб быць сапраўдным мужиком, трэба паехаць у пешы. Ён у печах служыў і павесіцца. Сапраўдны мужик, дарэчы, все мужики. Сапраўдны выпадак, дарэчы, у печах там сапраўды. Так, і гэта адбылося вось якраз тады, калі вось мой знаёмы там служыў. Яны тыпу не адным батальёне былі, але ці не ў батальёне, не адным. Я не ведаю, як гэта там размяркоўваецца. Гэта адбылося незадоўга. Я тут вы просто ўсе расказваеце свае гісторыі, і я зразумеў, што гэта стандартная дэфолтная тэма, калі збіраюцца хлопцы. Просто кожны раз, калі збіраецца чыста мужчынская кампанія, звычайна не блізкіх там сяброў, так, якая там ужо ўсе ведае гэтай гісторыі, так? А плюс-мінус збіраецца, заўсёды пачынаецца, хто як касіў ад арміі, альбо хто як служыў. Вось, а калі збіраецца яшчэ там пэўная кагорта беларусаў, яшчэ размаўляць, хто як сядзеў. Пацаны, а гікаўская будзе? А пра што падказ, дарэчы? Дарэчы, у арміі можна гуляць у гульні, да? А, якія гульні вы любіце ў арміі? Да, калі пачынаецца пажар у вашым, гэта такая гульня, вось пачынаецца. Ну, ладно, это прапаноўваю тэму арміі. Так, наступны раз на Патрыён. Добра, спадары падкасцеры, заўжды нехта што-то робіць на Новы год, спецвыпускі і гэтак далей, ці ёсць у вас ужо ідэі? Калі што, я ў вас падпіжу. У мяне была ідэя, якую я казаў толькі, Лёша, табе. Пакуль што. Я яе не буду паліць. Нават мне не казаў. Так, ну таму што я яшчэ як бы... Сюрпрыз, бля. Прыйшла ў галаву, я, каб не забыць, запісаў Лёша галасавуху там ці што. Ага. У меня была идея собраться альбо великой одной когорты, альбо с подкаста по одному человеку и объединать мой перший гиковский колосы потерп... Мой перший гиковский. Короче, это оговорочка по Фрейду, собрать МРП, перший гиковский и колосы потерпом шеи. І типу я, ты, Барада, собраться, наприклад, і зрабіць навагодні выпуск, таму што як бы скончыўся не просто 25-й год, а скончылася першая чвэрць 21-го стагоддзя. І ў кантэксце 25 гадоў рэтраспектыву вось такую зрабіць, што ў нас увогуле адбылося, таму што і з пункту гледжання гульняў шмат чаго адбылося, з пункту гледжання там тэхналогій, і з пункту гледжання агучвання, у тым ліку беларускага, таксама шмат чаго змянілася, таму што першыя беларускія агучкі яны з'явіліся не ў 19-м годзе, а насамрэч значна раней. То бок мы прайшлі гэты шлях там ад аднаго да іншага, што ў нас з 2000-х і па 25-й год мы ў нейкую новую эру агучкерскую уваходзім зараз. Вось я, напрыклад, гэта адчуваю, не знаю, Валік, там вы ребята адчуваеце ці не? Вось я не могу сказаць, што так, я просто... У 25-й год ён крышачку пачынае паварочваць гульню агучкерскую, стала больш дубляжоў, яны пачалі з'яўляцца пірацкія дубляжы, і агульная якасць пачала расці у фандаберскай, прынамсі, суполцы, і гэта цікава, то бок такога не было нават яшчэ ў 22-м годзе. Так што вось можна было б на Новы год такі святочны выпуск зрабіць. Усе будзем у касцюмах святочных, будзем у мяне ёсць капелюх кожны раз
калі штосьці я ўжо гатовы, хлопцы. Файна. Всё, дождик намотаны. Цікавенька, просто настолькі шмат беларускіх падкастаў не перажылі вось апошнія 3 гады. Неяк вось 5 год таму яны пачалі з'яўляцца, а існавалі, ну, некаторыя... Вы ведаеце, што падкаст праз космас зараз прыпыніў то, што ён выходзіць? Так. Ну, гэта прям, честно кажучы, вось асабіста для мяне сапраўдная страта атрымалася, таму што вось праз космас і тэхнавука Віталія Ляхновіча гэта 2 падкасты, які, мне здаецца, я слухаў кожны выпуск. І калі тэхнавука зараз вось крыху ўсё яшчэ выходзіць час ад часу, там з вялікімі памерамі часу паміж адным ці другім выпускам, то праз космас быў падкастам, які да апошняга трымаў вось сапраўдна тое, што ён выходзіць вось праз пэўны час. І я ведаю, што ён выйдзе, і я яго паслухаю. Вось, таму гэта, хлопцы, трымайцеся. Ну, мы толькі пачалі. Вы, дарэчы, ўжо... У вас зараз колькі? 6 выпускаў? 6 выпускаў. 6. Вы можете праз 4 выпуска ўжо падавацца на ўсіх пляцоўках на гэтыя, божух, на фічеры. Так. І займіцеся гэтым вельмі дакладна, дасылайцеся кожны тыдзень ці кожных 2 тыдні, пакуль вы не пачнеце атрымліваць стабільна фічерынкі. А што гэта такое? Гэта пляцоўка, якая вас там, напрыклад, ёсць Apple Podcasts, і яны размяшчаюць вас у пэўным рэгіёне, напрыклад, у Беларусі, што для вас самае важнае, на старонцы самой аплікацыі. То бок чалавек адкрывае Apple Podcast і бачыць адразу вас першымі ў падборцы. Тое ж самае можна зрабіць на Spotify, тое ж самае можна зрабіць на YouTube Music, тое ж самае можна зрабіць на Яндекс Music, калі вы там размяшчаецеся. Вось, і гэтак далей. Гэта дазваляе заўжды ахопліваць новых і новых слухачоў, а ўсё ж такі вы падкаст, і глядзяць вас, ну, агулам будуць глядзець меней тады, чым вас будуць слухаць, але там аўдыторыя больш сталая, яна больш такая супольная, і гэтая аўдыторыя, яна, калі трэба, яна у адрозненні, ну, вось у мяне так, то YouTube аўдыторыя, яна вельмі мала фідбэку дае, вельмі мала. Тыпу, там можа быць, напрыклад, там 1200 праслухоўванням на выпуске, але пры гэтым будзе 10 каментароў. Вось, на Apple Podcasts і на Spotify, і на астатніх платформах, асабліва, дзе ёсць размяшчэнне каментароў, вы атрымліваеце на кожны выпуск больш некага фідбэку, і гэтыя людзі потым спакойна канвертуюцца, прыходзяць да вас у тэлеграм-каналы і гэтак далей. То бок, фічерынг — гэта на дадзены момант асноўнае, што можа вам прыносіць на аўдыёпляцоўках новых слухачоў. О, круто. Окей, я пару слоў скажу на гэтую тэму, на тэму смерці, падкастаў і ўсяго такога. Праз космас не слухаў, ведаў пра суполку, але штосьці, ну, чамусьці мне было не вельмі цікава. Я так разумею, там монападкаст быў. Так. Вось, я звычайна люблю паслухаць падкасты за хімію нейкую паміж вядоўцамі. І... Гэта адзін момант. А другі момант, увогуле нічога страшнага не бачыў тым, што калі мой родны падкаст перастане існаваць, таму што мэта падкаста не ў тым, каб весці падкаст. А ў тым, каб быў Патрыён. А тым, каб быў Патрыён, і людзі на яго падпісваліся. Значыць, калі ў нас не будзе выходзіць падкаст, хутчэй за ўсё гэта будзе значыць, што мы гэтую праблему неяк вырашылі. Альбо мы памерлі цалкам там як праект, альбо мы вырашылі гэтую праблему. Альбо мы памерлі. Ну, слухай, ёсць пэўны плюс у тым, што мы распачалі падкаст. Напрыклад, мы ніколі так часта не размаўлялі, не тэлефанавалі адзін аднаму так часта. Мы пачалі хадзіць у кіно, каб паглядзець штосьці абмеркаваць. Вось, значыць, мы даведаліся, якія прыярытэты ў Егора. Паглядзець кіно, паразмаўляць са мной. То бок, не пераблытайце. У гэтым ёсць штосьці, ўсё ж такі, больш плюсаў, чым, ведаеш, такога высілкаў. Не, канешне, у мяне ў прыярытэтах паразмаўляць з табой, але я кажу пра галоўны прафіт, які я атрымаў, таму што з табой я і размаўляў і без падкаста, проста менш. На кухні. Вось, але я за... Карацей, я ўпершыню пайшоў у кіно ў Польшы,
менавіта з мэтай, каб потым гэтае кіно абмеркаваць у падкасце. І у мяне быў нейкі блок схадзіць у кіно, таму што гэта трэба было ісці ў кіно на англійскай мове з польскімі субтітрамі. І ў мяне унутры быў нейкі страх, што я просто прыйду ў кіно і я там не кайфану. Таму што я не настолькі ідэальна валодаю англійскай мовай, каб проста глядзець кіно. Кантэкст ўсё роўна зразумееш. Вось, тым больш польскай. Да свайго сораму я все яшчэ не нормально, ну, блага як бы валодаю мовай гэтай. Вось. Але я схадзіў і я кайфану. І я такі: вау, дык можна хадзіць все ж у кіно і разумець. І вось я цяпер хожу ў кіно не толькі дзеля таго, каб абмяркоўваць яго ў падкасце. Я так просто хожу ў кіно, не ведаю, мне по кайфу. Але я таксама гляджу на ангельскай з літоўскімі субтытрамі. Гэта мне дапамагае яшчэ і крышачку літоўскую разумець. Плюс я зараз хаджу на заняткі па літоўскай мове. І вось зараз, калі раней я ўвогуле, вось для мяне, я раней на субтытры на літоўскай мове ўвогуле не глядзеў. Тыпу, я просто слухаю, мне было нарм. А цяпер я яшчэ гляджу на субтытры і нават такі: о, гэтае слово я ўжо ведаю, і гэтае слово я ўжо ведаю. У мяне так з польскай. Але ж літоўская яна ж і складаная, гэта зусім іншая моўная група. Яна складаная, гэта просто пиздец нейкі. Я калі пачаў ёй займацца, мне усе казалі, што літоўская мова складаная, але ніхто не казаў, што літоўская мова пиздец якая складаная. Вось, для мяне гэта, конечно, жудасна. Няма ніводнага слова, якое б ты ведаў, няма ніводнага аналага, зусім па-іншаму працуюць падзеджы, зусім па-іншаму працуюць скланенні, тут ёсць скланенне ва ўсяго. Тыпу, калі ёсць слова, да яго ёсць, блядь, 152 скланення, і усе будуць розныя. І з гэтых 152 скланенняў у іх яшчэ будзе 372 выключэнні, якія трэба будзе ведаць на памяць. Так, мне расказваў сябра, што тыпу, вось у нас, напрыклад, там скланенне, так, там, я не знаю, агучка, няма агучкі. А ў літоўскай, умоўна кажучы, можа быць агучка, але няма трыцератопса. Ну, типу, там ледь не карані іншыя могуць быць, змяняцца пры скланенні. Ну, тут атрымліваецца, што ў цябе слова агучка няма, гэта будзе родны падзеж. У літоўскай мове гэта будзе вінавальны падзеж. І, тыпу, яно для цябе так не працуе, таму што табе адразу няма чаго агучкі, а тут няма што агучкі. Вось, і атрымліваецца, што ты можаш пераблытаць канчатак, а калі ты блытаеш канчатак, увесь сказ, ён страчае сэнс адразу. Няма агучкас. Мінус, я не знаю, все, забарона на ўезд. Сацыяльны рэйтынг. Я магу сказаць, што у Літве вельмі шмат чаго не сканчаецца на ас, гэта толькі назоўнікі мужчынскага роду. Вось, і іх не тое, каб шмат, у тым-то праблема. Вось, гэта было б вельмі лёгка, калі б ты браў назоўнік і ставіў да яго ас і ўсё. Вось яно так і заставало. Але гэта вось зусім так не працуе. Гэта вось у нашым гэтым банальным разуменні яно вось можа неяк так, але шкада. Не думаў у Польшу пераязджаць. Ну, да, слухай, мне падабаецца ў Літве. Ты ж валодаеш польскай, так? Ну, не, я не тое, каб ёй валодаю. Я яе вучыў у школе. І я магу разумець на базавым узроўні. Калі мне нешта не хутка кажуць, ці я вось нешта чытаю, я магу збольшага разумець кантэкст таго, што мне кажуць, ці таго, што я чытаю, калі мне знаёмае слова. Але час ад часу, вось я калі там у апошнія разы ў Польшчы прыязджаў, і я замаўляў сабе, пайшлі ў рэстарацыю, я замаўляў сабе вячэру, і у выніку я вось яе паспрабаваў замовіць, а чувак, які са мной размаўляў, я мне сказаў: не, дзядзька, лепей на ангельскай, таму што я табе вось проста ні халеры не разумею. Вось было так. У мяне падобная гісторыя ёсць. Я быў у Аўстрыі, не ведаю, калі год таму, напэўна. Вось, у Аўстрыі, ну, як бы свая нямецкая, там, як бы, свая, але нямецкая. А я нямецкай мовай валодаю на даволі добрым узроўні.
Я штосьці там у краме штосьці не мог знайсці, я звяртаю, я чую, што яны на сваёй на аўстрыйскай, так бы мовіць, размаўляюць. Я штосьці там ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, і ён мяне паслухаў такі: «Окей, how can I help you?» Настолькі ўсё херово, Усё дарма. Што вучыў, усё дарма. Так. Гэта вельмі, я такі, называецца, нам. Ну, приблизно тое самае з польскай у мяне цяпер. Ну, короче, ва ўсіх адна і тая ж праблема, але, дарэчы, гледзячы на нашу статыстыку, у нас 73% слухачоў знаходзяцца ва ўнутры Беларусі і не разумеюць нашыя праблемы, таму што якая розніца. Я таксама не разумеў гэтых праблем да 22-го года. Ладно. Так. Просто, короче, я не ведаю, мне здаецца, я ніколі не вывучу літоўскую мову, яна застанецца дзесьці вось. Мабыць, я яе падцягну да ўзроўня там А1 ці А2. А2 гэта вось, дарэчы, А2 на літоўскай мове гэта мой найлепшы варыянт. Я нават не буду спрабаваць, не тое, каб не буду, я просто не бачу ніякіх варыянтаў, як вывучыць яе лепш. Таму што тут нармальная сітуацыя, калі носьбіты мовы літоўскай размаўляюць на ўзроўні B2. Вось, то бок тая літоўская мова, якая ім препадаецца ў школе, і тая літоўская мова, якой яны размаўляюць на вуліцы, гэта дзве розных літоўскія мовы. І нам заўжды... А2 гэта... Гавары. Нам заўжды на курсах па літоўскай мове кажуць, што вось так трэба па падручніку, а вось так трэба на вуліцы. Вось, і гэта заўжды розныя варыянты. На вуліцы трэба так, каб цябе не адлупілі там. А вот так трэба на вуліцы. Яны вельмі моцна скарачаюць словы, вельмі проста моцна. Прикольно. А2 гэта нармальны ўзровень. Нормальны можна размаўляць, разумець. Ну. У мяне паказвае чалавека бензапілу. Я большага на дадзены момант гэта не дазваляю. Слухайце, я з вас яшчэ хацеў выцягнуць што-небудзь, які-небудзь невялічкі анонсік. Можа, вы там нешта яшчэ думаеце агучыць там, ці нешта такое. Егор, раскажы штосьці. Можа, заказікі якія падалі. Ну, вось мы тут сабраліся склад містера Біста, агучым адзін выпуск. За грошы так. За грошы так. Ось. Half-Life у нас рыхтуецца. Ну, гэта мы ўжо чулі. Гэта агучана. А ўсё, а з новага не... Ну ёсць яшчэ рыхтуецца пераклад гарбатай гары. Вось. Ну, пакуль робім бясплатна, гэта не заказ. Але можаце скідваць грошы, калі хочаце пачуць, калі хочаце пачуць, як мы з Егорам будзем увасабляць гэтыя 3 тыдні нашыя у намёце. З Валіка ёсць проба нават на Джилленхола. Даволі неблагая. Год таму рабіў. Ці добра я разумею, што трэба данаціць $300. $300 гэта на закадр, але на дубляж. Слухай, пацешна, з гэтым звязаная пацешная гісторыя, бо я рабіў пробу на як дамашку на наш курс з Бібікавым. І калі Егор збіраў урыўкі, хлопцы там усе такія: ну, гарбатая гара, будзем агучваць гарбатую гару. Дакладна бярэм на гарбатую гару, гэта ж гарбатая гара. І ніхто, акрамя мяне, не ўзяў гарбатую гару. І я адчуў гэтую здраду такую трошкі. Хлопцы, мы ж дамаўляліся, гэта будзем мы разам усе. Где вы, хлопцы? Я могу сказаць пра сябе, я як бы не збіраўся рабіць гарбатую гару, я б гэта не заяўляў. Я ўзяў сабе Тимати Шаламе, таму што ён тэбральна мне бліжэй, чым Джилленхол. І Вожак таксама ўзяў сябе. Ну, таму што мы таксама тэмбральна бліжэй, чым Джилленхол. Але я вось нядаўна перароблю некаторыя ўрыўкі, я зразумеў, што можна было яшчэ ўзяць Леонардо Ді Капрыа, і я яго зрабіў. Файна выйшла. Я даслаў яшчэ аднаму чалавечку, каб ён мне даў фідбэк, што выправіць, і калі ён дасць фідбэк, што выправіць, я выпраўлю. Андрэю Бібіку? Так, і выкладу ў паблік.
Ён сказаў, што паглядзіць, але Але калі гэта будзе? Ну я яго тыкаю уже, давай глядзі. Таму што я яму скінуў выпраўленую версію пасля тваіх заўваг. Вожык мне нічога не сказаў пра заўвагі. А вось чакаю, пра заўвагі не скажа. Слухай, ну круто. Ты Вожыка не пытай пра заўвагі. Вожык абсалютны аматар, і я вельмі не патрабавальна да агучкі. Ну, тыпу, я магу глядзець аднагалоску без інтанацыі, і мне будзе абсалютна нармальна. Мне спадабалася. Я паверу. Ляжыць крута. Інтанацыйна таксама. Ну, тыпу, я са свайго досведу не магу нешта заўважыць, бо я бы зрабіў бы максімальна можа быць прыблізна так жа. Але што там паляпшаць, я не ведаю. У мяне была літаральна 1, 2, 3 можа заўвагі. Ну, вось я мне здаецца 2 рэплікі выправіў. Вось, там дзе цыцкі. Скошныя цыцкі. Потому что я сказаў тыпу на крыкі, а там я потым яшчэ арыгінал праслухаў, там не было такого крыкі. Так. А там не бачна, як ён кажа гэта. Там жа ззаду, па-мойму, камера. Па дынаміцы чутна, як ён целам гэта робіць, як фраза да гэтага ідзе. Так, трэба пільна сачыць за такімі момантамі. Я калі рабіў дубляж, дарэчы, я адзін раз, можа, паслухаў арыгінал і потым вырубіў яго і цалкам на слепую агучыў. Круто. Слухай, агулам вельмі круто, што ты трэніруешся, бо я так не раблю. А можа і варта было б. Я, можа, зараз паскарджуся. Мяне-то, ніхто не кліча на галоўныя ролі ў іншыя праекты. Мне трэба было свой праект рабіць, каб мяне клікалі на галоўныя ролі. Разумееш? А гэта, тыпу, гэта нейкая тэорыя змовы, ці чаму цябе не клікалі? Напэўна, так. Просто справа ў тым, што Ягор на пачатку майго роднага гука абіраў самыя такія галоўныя і цікавыя ролі сябе. Вось, а мне даставаліся галоўныя злодзеі, другасныя персанажы, файныя, але не галоўныя. І потым мяне пачалі клікаць іншыя праекты на галоўныя ролі. І, я што, дурак адмаўляцца? Такі, галоўная роля, бляха, канешне, я іду. І вось я праз сваю трошкі пыху ўжо такія іду на гэтыя галоўныя ролі. Но мяне і не на галоўныя не клічаць іншыя праекты. Я таксама не разумею, я заўсёды ўсіх клікаю. Вожык адзіны, дарэчы, вось хто кліча мяне. Вожык заўсёды напіша там, што спытае, а іншыя 0 рэакцыі. Таму так, я разумею, што я праз вось гэтыя ўсе менеджерскія штукі, гэтых праверыць, гэта што, я проста пачаў адчуваць, што я мала агучваю увогуле. І мне хацелася больш. Альбо бывае, што паклічуць, але там не тое, каб міскас, просто мне прыходзіцца не зусім моя роля, умоўна кажучы, а хочацца паагучваць тое, дзе ты сядзіш, дзе табе комфортны плюс-мінус тэмбр, і ты можаш ўжо думаць там над акцёркай нейкай, вось і ўсё. Так, таму раблю, што называецца, в соло, вось урывачкі прыходзіцца рабіць, вось ніхто не кліча. На што мяне там не паклікалі апошняе, што там выйшла ад кінакіпы, вось. Негоднікі. Да, негоднікі мяне ніхто не паклікаў. Вось. На паразітаў мяне не паклікалі. На каскадзёра мяне паклікалі на 7 рэплік. Што там выйшла? Грэшнікі. Я проста прамаўчу. Вось. Таму што... Дзіўная сітуацыя адбылася там. Скажем, я прамаўчу, таму што мне трэба было, напэўна, больш выразна сваю пазіцыю выразіць. А я тады умоўна гэта схаваў, і зараз ужо праз паўгады махаць кулакамі сэнсу няма. Але сітуацыя была максімальна для мяне непрыемная. Вось, таму так, толькі ў сваіх праектах. Альбо вось Вожык пакліча. Вось, альбо гэта нейкія старыя праекты, там анібелаўскія, якія дагэтуль цягнуцца, там кшталту «Зорныя войны», там ці «Вокс Макіна». Просто больш-менш нейкія суполкі ёсць сфармаваныя. І ў такіх суполках прасцей, на маю думку. Калі у цябе там ёсць уже 3-4 чалавекі, давайце, і ўсё.
Тут вон робяць Гаррі Поттера на 20 чалавек каста і... Хто гэты людзі? Так, там палова анібелаўцаў яшчэ, вось, і як бы ніхто не спытаў, що называецца. Я скажу шчыра, да Гаррі Поттера 0 пытанняў, я б не пайшоў просто сам у гэты каст, вось, але... Але спытаць маглі б... Але спытаць можна было б, ну, павагу нейкую праявіць, колькі я ўжо гадоў гэтым займаюся, і мне, блядь, прыходзіцца ўсё адно выпрашваць нейкія ролі. Калі хочаш вось дзесьці пагучваць, мне трэба пісаць: я хачу, возьміце мяне, калі ласка, яшчэ вось на гэтую ролю. Таму што калі не скажаш, на якую ролю, будзе як з Рэха тэрора, што паставілі мяне там на... Ну, у мяне 0 галоўных персанажаў абсалютна. У мяне там было такое, што серыя, у мяне там альбо 0 рэплік, альбо 2 рэплікі, не персанажы у серыі, ад дубляжа ад анібел. Можна мяне ўжо было на штосьці цікавае паставіць. Вось, так што вось так. Таму, блядь, і прыходзіцца рабіць мой родны гук. Таму, рабяты, клічце, пытайце Егора, ён не заняты. Ён не заняты, яму няма што рабіць, таму клічце. Не, я, вядома, заняты, але агучыць гэта зусім значна прасцей задача, чым там арганізаваць гэта з менеджерыць і потым праверыць. Агучка гэта самая хуткая, блин. Самая простая, так, што ёсць. Ну, умоўна проста, это бок, ты ж вялікі шлях робіш да таго, каб стаць плюс-мінус нормагучкерам, але ў момант, калі ты ўжо выходзіш і за мікрафон садзішся, гэта адносна простая штука. Мне дагэтуль складана, я не ведаю, я нават учора, калі падыходзіў да, ці пазаўчора, падыходзіў да 1670, я такі думаў: бляха, а калі я не дам рады, калі ў мяне не атрымаецца, і вось я слухаю там штосьці там нідзе, і гэта кожны раз для мяне нейкія такія высілкі дзіўныя. Полюбі сябе. Ты проста іншымі справамі асабліва не займаўся. Ці заснуй свой праект таксама. Просто табе пашчасціла мець прыгожы тэмбр, голас, і ты ўклаўся ў акцёрскую гульню ў свой час, гру, так, каб быць добрым акцёрам, і у цябе няма праблем з тым, што агучваць. Таму табе не трэба там рабіць, умоўна, зараз свой праект. Як бы вось мы з Вожыкам, умоўна, таксама нас ніхто не клікаў, нам прыходзілася самім сябе клікаць, самім шукаць, што агучваць. І мы гэты шлях арганізатарскі, менеджерскі прайшлі. Так вось, у прадукцыі фільма некай агучкі, агучыць гэта адна з найпрасцейшых частак. Ну, гэта так. Самае простае, напэўна. Ты яшчэ перакладамі не займаўся, альбо... Ой, это ўвогуле пиздец. Ну тут зараз хоць ёсць нейкі чат GPT, які можа дапамочь просто... Ніхуя не дапамагае, это такая залупень. Не, я скажу шчыра, я спрабаваў там штосьці перакладаць з дапамогай чата GPT. Не, гэта кепска, гэта не то, гэта яно не кладзецца. Я ўжо не кажу там просто про тое, што ён там банальна памылкі робіць. Гэта просто не ляжыць. Я перакладаў, напрыклад, звычайныя тэксты, навінныя, напрыклад. Нармаз можна браць. Ну, штосьці такое, проза нейкая. Любая мастацкая штука просто смокча. Дагэтуль нейрасеткі з беларускай мовай не сябруюць. Я столькі усялякага дзярма там заўважаю. І гэта да лепшага. Не ведаю, бо шмат хто такі: о, по-беларуску будзе, там, я не ведаю, там, ну, нейкіе там украінскае слово, там, я ж бывае, ну, глючаць іх, яны пачынаюць там украінізмы там адну за адным лупіць. І ты такі: о, так, гэта по-беларуску. Мне нядаўна пыталіся даказаць, што вось агучка нейронаўская на беларускай мове, якую там рабяты робяць, да яна па інтанацыях такая ж, вось як там Гарбус за кадрам агучыў нядаўна ролик, там штосьці пра беларусаў, там пра беларускую нацыю, не памятаю, там карэцей нешта гістарычнае было. Вось, і там агучываў Олег Александрович, вось, і маўляў, думаю, ён таксама без інтанацыі там агучыў навукова-папулярны тэкст, амаль тое ж самае, што ў нас зараз нейронкі робяць.
што ж я магу сказаць? Я не чуў гэты, што ён агучваў, я не чуў, з чым параўноўвалі. Але з таго, што я чуў, што робяць нейронкі, у іх велічэзны прабел у логіцы, у логікі вуснай маўлення. Вельмі дзіўна будуюць саму інтанацыю, якую вось тыпу. Мне здаецца, яны расцягваюць тыя словы, якія не трэба расцягваць, яны хутка кажуць тыя словы, якія наадварот трэба расцягваць. У іх вельмі дзіўна падаюць інтанацыйныя вось гэтыя націскі. Так, гэта калі мы гаворым пра словы, але ж у сказах пэўна адзначаць лагічны націск на галоўных словах, але ёсць і другасныя націскі і гэтак далей, і гэта ўсё павінна, гэтым трэба ўмець жангліраваць, трэба умець знайсці галоўную думку і яе перадаць. І гэта лагічныя націскі, гэта паўзы рознай працяжнасці і гэтак далей. То бок гэта дысцыпліна пэўная, акторская, вось логіка вуснага маўлення. Вось мы, калі Бібікаву набывалі, рабілі дамашнюю студыю, так, вось ён раіўся наконт гэтага са сваімі там знаёмымі гукавікамі. То бок гэта не я яму абіраў мікрафон і картку, а ён сам абіраў. І там, па-мойму, такія круцілкі якраз і ёсць на яго карце. А ты памятаеш, што вы ўвогуле набылі яму? Ну так. Ну, не памятаю, але ў мяне дзесьці ёсць. Бо я таксама думаю новую карту калісьці набыць. Ой, там прикольная карта. Яна бэушная, каштавала як новы Focusrite 2x2. Ого. Ну, нормально. Там нейкі SSL. Штосьці такое зараз. Не ведаю, я даволі даўно адышоў ад таго, каб карыстацца аўдыакарткамі, таму што гэта незручна. Даволі моцна абрязае цябе, даволі складана гэта ўсё падружыць дома. Калі ў цябе няма стэкавага лампавага прыэмпу, то і няма стэкавай аўдыакарткі, там гэтай праблемы няма. А вось, напрыклад, у цябе є звычайны Focusrite, і ты хочаш да яго далучыць які-небудзь гэтай Cloudflare ён называецца. Просто звычайны лампавы прыямп. Ці калі у вас ёсць там саюзаўскі лампавы прыямп, я карыстаюся прыямпам ад SE. Няма такога, каб яны добра гучалі, таму што на звычайных аўдыакартках, на якіх няма убудаванага нойз-гейта, няма вось гэтай тэмы, што шум ад прыямпа ён можа прыбірацца на ўзроўні жалезякі. Табе заўжды пасля гэтага трэба будзе залазіць і вычышчаць кожную стужку вось гэтых вось шумоў, і гэта просто забірае дадаткова тыпу 1,5-2 гадзіны. Мне прям... Слухай, а ты пра прыямп кажаш, ты кажаш з пункту гледжання гітары, ці ты праз гэты лампавы прыямп падключаў голас? Так. Гэта сур'ёзна. У меня зараз голас праз яго гучыць. Ён даволі моцна... Што? Праз прыямп? Так. Ну, праз ампліфаер. Дакладней так сказаць. Сур'ёзна. Ён просто вельмі моцна, ён дадае, ведаеш, вось такой лампавай кампрэсіі, у цябе вось тэмбр пачынае гучаць крыху па-іншаму, таму што вось у цябе асабліва ў сярэдніх і ў пачатку нізкіх дабаўляецца такога багацця нейкага, ён гучыць просто сам па сабе платней. А потым, калі яшчэ робіш эквалізацыю да гэтага, то галасы прям сапраўды. Цікава было б паспрабаваць агучыць праз такое, а? Трэба з Арсенем паразмаўляць, ён пізды не ўстаўляў. Ну вось гэта, як па мне, гэта хутчэй для падкастаў, таму што яно дазваляе табе просто. І калі апаратна умоўна ўсё зрабіць і адразу атрымаць гатовую дорожку. Вось калі яно ўсё адно на пасце потым робіцца, то мне здаецца лепш атрымоўваць максімальна чысты сігнал. Ну я не ведаю, у мяне зараз постпрадакшн складаецца з таго, што я просто умоўна накідываю раблю эквалізацыю, накідываю да гэтага гэтай мультибенд кампрэсар, вось, і наверх яшчэ вешаю просто лімітар, які не дазваляе падымацца галасу вышэй, чым -6. І ўсё. І яно заўжды нармальна. Але пакуль я да гэтага прыйшоў, вось асабліва да гэтага сетапа, было вельмі шмат боля ў жыцці.
Мне таксама і фокусрайты былі, іншыя мікрафоны. Я даволі шмат часу карыстаўся Шур SM7B. У выніку я ад яго, як не дзіўна, адмовіўся ў бок вось гэтага рода. Кароче, гэта ўсё даволі складанае пытанне. Можна калі-небудзь гэта сабрацца і папіздзець проста пра абсталяванне. Абмеркаваць этапы, знайсці самы лепшы. Самы прыкол, што я ў гэтым, напэўна, буду самы мінімальны адукаваны чэл, таму што ў мяне за ўсё жыццё было толькі 2 аўдыакарткі, гэта M-Audio Fast Track. У мяне таксама быў Fast Track 2M2. Самы першы і Focusrite 2.2 трэцяй генерацыі. І адзін вось гэты мікрафон. Всё, больш ніякіх не... Ну, маіх. Я яшчэ карыстаўся, браў у Вожыка, карыстаўся вось гэтым родаўскім. Мне не зайшло. Я яго прадаў, дарэчы. А я вось ён у мяне зараз. Ну, не Вожыка, а агулам такі ж самы. Ну, не Вожыка, так. Так, трэба думаць, што браць. Сапраўды, я таксама думаю там пра нешта дынамічнае з аднаго бока, ну, але пакуль мяне так задавальняе, і як бы... Да файна гучыць. Я не бачу проста сэнса траціцца на штосьці. Калі... Вось, што я дакладна скажу, што важна пры агутцы. Гэта нармальны пантограф. Гэта каб зручна было... Факт. Гэта каб зручна ўвогуле ты... Што каб у цябе все гэтыя прылады твои неяк зручна стаялі, гэта каб у цябе стол яшчэ пажадана там неяк вось так падымаўся і апускаўся, таму што каб ты мог устаць, напрыклад. Вось, і пагучваць стоя. Гэта, ну, нейкія такія штукі. А з тэхнічнага пункту гледжання ёсць нейкі мінімальны набор. Хай ён будзе. Агулам пісацца стоя, гэта просто раскошны максімум. Не заўсёды трэба. Не заўсёды трэба, але гэта просто зручнасць таго, як ты записываешься, гэта плюс 100 адразу. Таму што я вам потым покажу. Я вам потым покажу свой агучкарскі сетап у шафе. Бо у мяне пакой, ён цалкам вось гэтыя голыя сцены. Мне здаецца, нават будзе ў падкасці чутна, якое тут рэха, таму для мяне гэта не раскошны максімум, а вось базавы мінімум гэта сысці ў шафу, навесіць гэтую коўдру і вось у шафе ды агучваць. Мы так раней вакалы для майго гурта пісалі заўжды. База. Мне здаецца, усе павінны прайсці праз шафу. Спачатку перад шафай ты павінен просто пад коўдру записывацца, садзішся просто на ложак, накрываешься коўдрай і пачынаеш, вось тут ноутбук стаіць, і ты гэта нешта крышыш. Ноутбук яшчэ шуміць. О, дарэчы, так. Пра стоя і сідзя. Як лепш пісацца, да? Вось. Тут Гандальф, напрыклад, наш запісваўся сідзя. Ну, я подозраю, што Элронд ужо хутчэй стоя, але Гандальф пісаўся сідзя. Ягор, а Голум мне цікава. Я не знаю. Вось як Эл з шчытку смерці вось так вось. Так само думаю, так трэба было неяк. Ну, Бібіка ўжо выкладаў тыпу бэкстейджы. Ага. Але ўсе мы ведаем, як гэтыя бэкстейджы пішацца, таму я не знаю, як ён запісваў насамрэч. Вось. Так вось, сэнс у тым, што калі ты сядзіш, і ты яшчэ можаш так на крышачку нагорбіцца, а хто там вакалам займаўся, таксама ведае, што калі ты крышачку нагнешся і калені бліжэй да жывата праціснеш, так, табе апору лепш прасцей трымаць. Вось. І прасцей гучаць ніжэй менавіта. Бібікаў стараўся максімальна ісці ўніз, мы яго і так пітчылі. Калі ты сядзіш і вось ногі да сябе? Ну, не ногі да сябе, ну, карацей. Згорблены, калі ты. Нізка гучаць, сідзя прасцей. О, трэба паспрабаваць. Ну, так, і старэй, ось гэта все штука. Вось, ну, карацей, яно больш натуральна неяк адбываецца, плюс табе яшчэ трэба крышачку фізіку перадаць старога чэла, і ён жа ўжо таксама гістарыст, да, і вось ты так да, і вось пайшла вось гэтая тэма, таму я знаю, што Гандальф пісаўся сідзя 100%.
Вось астатняе не знаю. Але мой данітор таксама сидзіць. Калі ты роўна сядзіш, калі ты сядзіш роўна, у цябе нішто не перашкаджае твайму жывату, вось дыяфрагме, то гэта амаль як ты стоячы пішашся. Стоя вольней сябе пачуваеш, конечно. Я на гэта гляджу зусім іншага погляду. Калі ты заўжды пішешся седзя, рызыка таго, што ў цябе абразуецца гемарой, яна даволі высокая. Трэба заўжды гэта неяк чаргаваць. Таксама валідны пойнт. Мы ўжо гэта пацаны старыя, таму трэба думаць пра узлы. Так, пасядзеў, пайшоў, пахадзіў. Хочу крыху павернуцца да тэмы з ІІшкай. Як вы, як агучкеры, вы ж рабілі выпуск пра ІІ, вось, і шыі. Вось, вы рабілі выпуск пра шыі і пры гэтым рабілі з ім скетчы. Атрымалася даволі прышпільна, крэатыўна, але як вы увогуле ставіцеся да выніка? То бок тое, што яно рэальна гучыць крэатыўна, калі ён там у вас жыве як персанаж, гэта 100%. Але вось вы карысталіся Eleven Labs'ам, як вы зараз проста якую адзнаку б вы паставілі яму за працу? Слухай, я недавно Валику скидывал Reels, там не Eleven Labs, там, по-моему, Veo 3, ці штось такое. Там прям паўнавартасная. Там пародыя на пародыю. Пародыя на пародыю, але я праю, калі у нас ёсць такая магчымасць разам паглядзець гэты Reels. Вось, гэты Reels. Яго зрабіў, дарэчы, акцёр. Ён, по-моему, у Латвіі жыве, але ён у Купале граў Купалу. Так, вось, і ён... Я нават з ім асабіста знаёмы, так атрымалася, крышачку. Вось я скіну у чатик гэты Reels, давайте яго просто паглядзім, і вы самі скажаце, як вам. She loves you! Да она не может любить меня! Love me! Да я люблю тебя! I love you! Маша. Слухайте, ну гэта сапраўды нешта прышпільнае. Там вось самы першы сказ, ён самы праўдзівы. Ці другі. Не, я не пра відэа. Я пра тое, што ў апісанні відоса напісана, кшталту, ці можа Шыі замяніць акцёра. Мы не ведаем, але мы можам сказаць, што Шыі гучыць на ўзроўні кепскага акцёра. Ну слухай, мне вось чамусьці здаецца, што калі ты перакладаеш па-ангельску, Шыі гучыць нашмат лепей, нібыта чым на любой іншай мове. Таму што я зараз ты же Eleven Labs слухаю на ангельскай мове, і вось я ўжо не адрозніваю, але я не носьбіт мовы ці што. Але вось гэта, канешне, даволі прышпільна. Мабыць, гэта дабярэцца да іншых моваў. Ну, гэта лагічна, чаму так адбываецца, таму што датасетаў на англійскай мове проста больш. Так. І ёсць над чым вучыцца, але паглядзім. І фокус на ангельскую мову яшчэ нашмат болей, нібыта, чым на ўсе астатнія. Ну, лагічна, гэта лагічна. Таму што самая галоўная мова інтэрнэту. Дык вось, якое ваше меркаванне, як у вас атрымалася? Як атрымаўся выпуск ці што? Як вы ацэніце працу свайго Шыі вось у гэтых міні-скетчах? Тыпу, ці атрымалася у вас зрабіць гэта натуральна і вось, мабыць, ёсць дзесьці момант, дзе б вы маглі сапраўды пераблытаць гэта з агучкай рэальнага актора? Ці проста не так, з голасам рэальнага чалавека хутчэй, таму што пераблытаць наўрад актора там. Але вось акторская задача, якую мы планавалі, мне здаецца, яна была выканана, то бок як каб яно гучала вось так вось штучна, так, каб яно гучала штучна, і гэта было пацешна. Не, ну у нас падкаст быў, як бы, давай паразмнажаем пра гэта ўсё, але каб зблытаць рэальна, як бы не, ну мы ж спецыяльна давалі такія моманты цяжкія, складаныя, якія мы ўжо заўважылі, што нейронка можа нармальна вымаўляць словы плюс-мінус, што яна можа даваць, нават часам ставіць лагічныя націскі правільна. І, в прынцыпе, калі ідзе спакойная, манатонная гутарка, нейронка можа гучаць нармальна. Але калі мы кажам, мы ж все ж пра кіно, умоўна кажучы, моманты эмацыйныя,
Ну не, гэта кепска, гэта блага, гэта пакуль яшчэ да жывога чалавека яно не дайшло. Мы ж нават смяяліся, мы глядзелі гэты трэйлер, які нам зрабіў. Ён не для нас рабіў, а ён рабіў для там сваіх. Лёша Айці Барада рабіў для сваіх всялякіх прэзентацый прыклад таго, як Шишка агучвае, так, і ён зрабіў трэйлер Валадара Пярсёнкаў на украінскі мове. Але ён взяў за падмурак, за аснову наш трэйлер, майго родную гуку. Ну і мы просто там ржалі з таго, як яно ўсё агучыла, потому што смешна. Мне здаецца, на ангельскую мову агучыла. На англійскую і на украінскую. І вось гэта, там не было you shall not pass, там было что-то you absolutely not shall pass. Что не рабі, ты не пройдзеш, я это не дазволю. І гэта было так ржачна, што... Мой улюбёны момант. Я уже не кажу про то, што ну гэта слаба. Вось, на любой мове. Таму пакуль яшчэ жывём, але я, шчыра кажучы, ўжо... Рыхтуешся. Не то, што рыхтуюся, хутчэй не моцна хвалююся. Ну, калі Шишка пачне сапраўды рабіць добры дубляж, ну, то як бы і добра. Значыць, мы пераключымся на штось іншае цікавае, творчае. Можа, мы там зможам, напрыклад, мы і так на гэтым не зарабляем. Вот. Можа, будзем займацца тым, што будзем пісаць промпты, знаеш, і ставіць задачу, таму што нават чалавек не можа ідэальна зрабіць дубляж. Для гэтага трэба правільна разабраць персанажа. А як правільна? Так? Гэта нават неправільна, а трапна хутчэй. Таму што розныя могуць быць дубляжы, розныя версіі, і мы не знаем, не можам быць заўсёды на 100% быць упэўнены, як лепш, так ці так, таму што часта гэта густаўшчына. То ж самае з Шыі, мне проста складана уявіць, як Шыі нас можа замяніць, так? Калі мы самі не заўсёды ведаем, як лепш зрабіць. Вось у гэтым плане. Будзем арыентавацца на Шыі. Ну так, вось зробіць Шишка дубляж, напрыклад. Мы яго паглядзім, адным спадабаецца, іншым не спадабаецца, як правільна, і хто Шыі скажа, слухай, ты тут прамазаў, тут трэба так, тут трэба так. Плюс, напрыклад, можам взяць японскую мову. У японскай мове адна акцёрская школа, яны вось так эмоцыі свае перадаюць. Мы ў сваім СНД, вось беларускамоўным сегменце, у нас свая школа. Мы гэтай эмоцыі па-іншаму перадаём. У Ягора заўжды было такое больш стаічнае стаўленне, мне здаецца, да Шыі у агучкі і увогуле у любым месцы. Ён кажа, то бок, ну займемся чымсьці іншым. А я вось калі аб гэтым думаю, у мяне думкі ўсплываюць, бляха. Ну і чым займацца іншым, што рабіць, зноў на штосьці вучыцца і гэтак далей. Для мяне гэта вось такая марока жудасная. Рабіць падкасты, пацаны, трэба рабіць падкасты. Так, па-першае, рабіць падкасты. Па-другое, я ўсё думаю у бок, напрыклад, не агучкі, а нейкага там кіно, напрыклад. А ты і так вучышся на акцёра. Ну, ты вось свае курсы праходзіш, я свае курсы праходжу. Там таксама трэба будзе сябе агучыць, там цябе Шышка ўжо не заменіць. Ну, в сэнсе, за цябе твою працу не зробіць. Вось, так што чаму не? Я ўвогуле спакойна да гэтага стаўлюся, праз Шышкі будзем рабіць там класныя эфекты, паляпшаць там камеру, там нейкае асвятленне рабіць, яшчэ што-небудзь. Самі будзем вось здымацца, прыдумваць. Промпты таксама хтосьці мусіць пісаць, так што не будзе, просто разумееце, калі нас у момант, калі нас заменіць Шыі, допустим, Шыі можа выдаваць агучку. Всё адно гэтым хутчэй за ўсё хтосьці мусіць будзе займацца. То прычым хутчэй за ўсё каманды не меней, нібыта чым якія агучваюць. Кожны актор будзе пісаць свае промпты на свайго персанажа і гэтак далей. І хутчэй за ўсё гэта можа быць так, што ты аддаеш, кланіруеш свой голас для гэтага усяго, там ты паскармліваеш яму там 3 гадзіны свайго матэрыяла і вось па гэтаму. Не, я думаю, канешне, мы будзем арыентавацца на арыгінальныя галасы там арыгінальнага фільма.
Але шчыра кажучы, я не ўяўляю там, каб Netflix зараз, напрыклад, укладаўся ў шыі агучку яшчэ бліжэйшыя гадоў 5. А з тэндэнцыямі і трэндамі, якія зараз ідуць, я не знаю, заўважылі вы ці не, але мне здаецца, што гэта як бы на слуху, што ўсё, што робіцца шыі, яно зараз чаканні да гэтага зніжаюцца і стаўленне да гэтага пагаршаецца, да шыі прадукта. То бок раней, калі яно рабіла гаўно, мы такі: о, вау, прикольна, шыі! А зараз, калі шыі рэальна штосьці робіць класнае, мы такія: фу, шыі! Хаця відавочна якасць вырасла. Але стаўленне пагоршылася. Эфект даліны. Ты вось чуеш, ты адразу не разумееш, што вось першыя 3 секунды для цябе гэта яшчэ нармальна, але потым ты пачынаеш чуць вось гэтае ўсё, і у цябе адразу пачынаецца тое, што тыпу: нахуй яно мне трэба. Вы глядзелі «Вітаем удэры»? Ну, гэта тыпу убоквел ад янот. Там, карацей, я раскажу, чаму я гэта узгадаў. Па-першае, кавярня, прывет. Дзякуй за агучку, я гляджу. Там у іх застаўка перад серыялам ідзе такая... Ой, боже мой, як бы вам гэта сказаць? Там дзяўчына нешта спявае на фоне, вось, і там ідуць такія як бы happy life, такі всякие, там у них все маляўніча і ўсё добра, але ты, ну і там змяняецца картинка пастаянна, і ты просто пачынаеш заўважаць, што это ні разу не happy, і людзям страшна, і дзеці баяцца, і там нейкая там рука адарваная звісае, якую ты раней не бачыў, яна просто з'явілася там. І цябе з кожным разам ўсё так это моташней і моташней, калі ты гэтую застаўку глядзіш. Ось, у мяне тое самае зараз з контентам, які намаляваў штучны інтэлект. Я такі, прикольна, але мне неяк няўтульна гэта глядзець, мне няёмка робіцца. Ось. Я ведаеце, што заўважыў? Мая мама мне заўжды кожную раніцу кідае тыпу які-небудзь вось гэты адкрыты нейраслоп. Так. І раней яна кідала нешта, што было крыпова зроблена, але людзьмі, а зараз кідае чысты нейраслоп. Вось прям максімальна. Прычым такога ўзроўню, якія там, ведаеце, не надо банана робіць, а робяць якія-небудзь вось гэта умоўныя кітайскія нейрасеткі, якія вось яшчэ застаюцца на ўзроўні якога-небудзь там, тыпу, двухгадовай даўніны. Калі яны там вось усе мыльныя, усе максімальна дзіўныя, вось там асабліва калі гэта жывёл, ты генеруецца там, напрыклад, нейкі коцік, і яго змест шэрсці просто мыла. Вось, і яна мне цалкам спынілася кідаць гэтыя відарысы, якія вось старыя. Яна вось кідае мне тут толькі нейраслоп, які яна находзіць. І ці мне там цёця яшчэ кідала, што глядзі, я знайшла страчаную песню Фрэддзі Меркурі, а там, тыпу, просто суна. Вось. А там это подзалупный творог собрался, ребята. Мы з калегамі, калі ў кагосьці дзень народзіны, мы ў чацік пачынаем кідаць карцінкі такія адмыслова спецыяльна крынжовыя, але, вядома, там хтосьці пачаў зараз кідаць згенераваныя, але звычайна мы кідаем такія менавіта старыя, вось старыя крынжовыя спецыяльна, і я часам нават такія карцінкі пачынаў сам рабіць. Потому што мне не хацелася там на рускай мове гэта рабіць, я там беларускамоўныя кідаў. Беларускамоўныя прыходзілася рабіць самім, таму што, ёсць моўныя всялякія паштоўкі беларускамоўныя, але яны не выглядаюць крынжовыя, яны выглядаюць нармальна. А мне трэба, каб беларускамоўныя і крынжовыя, таму прыходзілася рабіць самім. Яшчэ самае складанае гэта блівотны колер нейкі падабраць, такі, не знаю, альбо вырві глазны, альбо матава-чырвоны, такі блеклы, як аблезлая штосьці там старая фіранка, ось, штосьці такое. Коціка туды дадаць з блёсткамі. Мне здаецца, зараз праз усе гэтыя нейраслопы і праз контент шыі я пачынаю разумець, што такое метаіронія. То бок,
само па сабе гэта не смешна, калі вось шутка ці штосьці, але вось сам факт таго, што гэта ёсць і гэта так блага, што ўжо добра, Так. мне штосьці адгукаецца ўнутры і я шчыра вось люблю пашарыць з сваімі сябрамі там нейкую дзіч, вось рэальную дзіч такую, просто таму што бляха гэта такая дзіч, паглядзіце і вы калі ласка, бо Да гэтага дадумацца трэба. Мяне Смажце масло маслам. дзеля гэтай дзічы у нас знікла аператыўная памяць, яе просто будзе не купіць, але або купіць за вялікі кошт. Ужо. Ну так, ну вось. А будзе яшчэ горш. Дзеля чаго? Можа мне хто-небудзь патлумачыць? Дзеля дзічугі? Слухай, калі табе цікава, я супраць таго, што ў нас гэта няма аператыўнай памяці. Вось мне таксама не падабаецца. А мне трэба зараз ноут абнаўляць хутка, новае. Ладно, аператыўка, дык падаражэе аператыўка, ўсё астатняе таксама пацягнецца. Проста электроніка стане даражэй. Каб што? Не толькі памяць, не толькі аператыўка, гэта і SSD. Усё. І харддрайвы таксама. Вось мне нядаўна падарылі SSD-шнік на тэрабайт. Я думаю, добра, я яго ў свой віш-ліст дадаў. Зараз ляжыць новы, як бы не гэта самае. Ну так. Вось яшчэ не ўстаўлены ў малінку. Я вось недавно 1 на 2 тэра набыў, і ёсць яшчэ на тэр. Дзякую Богу. Хера сабе ты багаты! Гэта здымі капялю, гэта ж цэлы SSD-шнік. Це ж цэлы тэрабайт. Бляха, трэба перагучыць гэты момант. О, бляй, клас. Займіся гэтым, мужик. Трэба. У Вожыкаце што існуе відос перагучка гэтага мема, дзе да ён нам нахуй не нужен гэта ваш шыі. Эй-яй, яны. Ай-яй. Так, ладно. Не, ну, конечно, ужо ж палетела ва ўзрост, тыпу, хутчэй за ўсё і ў вашых крамах, кажу зараз за літоўскія, самыя танныя аператыўкі ўжо падаражалі на 100%. І гэта толькі за месяц. Чакаецца, што яны будуць даражэць да другой паловы 2027 году. Трэба ўкладацца ў гэтай кампаніі. Вы што зараз акцыі на баце NVIDIA? Не, Transcend, нейкія Samsung, яны робяць. Карацей, трэба заняцца пытаннем. Мікрон. Трэба ўкладацца ў Мікрон, таму што Мікрон зараз зачынілі сваё падраздзяленне, якія атрымліваецца для рынку звычайных людзей рабілі памяць, і зараз яны арыентуюцца толькі на кампаніі, якія працуюць з шыі, то бок тых, хто можа набываць гэта па велічэзным коштам. І, дарэчы, учора ці пазаўчора з'явіліся паведамленні, што у сіліконавай даліне і зараз ездзяць супрацоўнікі OpenAI просто па крамах і скупаюць усю аператыўку і усе SSD-хі, якія могуць знайсці. Таму што гэта разганяе, тыпу, нам гэта ў любым выпадку патрэбна, а канкурэнтам вось струк. Таму вось мы будзем ездзіць і скупаць. Яны за карпаратыўныя грошы ездзяць і скупаюць. Блядь, карпорацыі гэтыя. Ну, да, я думаю, што трэба ехаць у вёску і укладацца ў авечак, у курачак. База. Таму што калі я раблю if, так? Калі лопне пузыр шыічны, то... If? Не when? When, хутчэй. А я не ведаю. А вы думаеце? Думайце, напішыце каментарыях, што будзе. If или when? Трэба ўсім, карацей, на Палесе, на Падляшшы. Ну так. Вось, і там рабіць сваю, не знаю, максімальна не эка-вёску. Займемся гэтым, як яго, дауншифтингам. Я ці што буду гнаць гарэлку. Тыпу, у мяне шмат вопыту. Ніякай сартыроўкі смецця толькі, так? Так. Вось, паставім там дата-цэнтр свой. Які дата-цэнтр, Ягор? Мы будзем рабіць гарэлку і квас. І сервакі пад агучку. Малінка твоя будзе круціцца, таму нам хопіць. Ну, тэрабайт гэта, падзелім. Ну,
Выкупім. Ну на той час дорага будзе. Там можна будзе бутерброды, напэўна, рабіць такія на малінцы, знаеш, і будзе вось такая малінка чыста нібы як хмарачос такі. Вось і там будуць стаяць шмат, так, будзе стаяць у малінку, там уваткнем, там, я не знаю, 100 тэрабайт SSD, і будзем туды проста фільмы пірацкія заліваць, і будзе стаяць яшчэ побач нейкі VPN-сервіс, які будзе гэта ўсё раздаваць. Ведаеце, што гэта мы будзем першымі крыптафермерамі. Не ўпэўнены, што будзем першымі, але крыптапіратамі. Крыптаферма вось мне падабаецца. Крыптаферма норм. Крыптавёска. Галоўнае, каб не экалагічная. Максімальна. Можна яшчэ завод пабудаваць нейкі побач. Бляха, па SSD каб рабіць, так? Завод SSD. Просто ганяць на гэта, на фермерскія рынкі, прадаваць, вось побач з табой будуць чувакі прадаваць яйкі, а ты свае самавырабныя SSD-шнікі. У пластыкавых, максімальна пластыкавых пакетах, так. А ты будзеш гнаць не самагон, а нейрослоп. І разліваць его. Усё адно, яны ж накупілі гэтых, бляха, SSD-шнікаў. Чаму добру прападаць? Ну так. Працаваць гэта ўсё будзе на бензіне. Наколькі хутка мы просто апынуліся ў кіберпанку. Я вось калі ў дзяцінстве гуляў у Deus Ex першы, я не мог сабе ўявіць тое, што я калі-небудзь буду сапраўды вось так жыць. І пра такое размаўляць. Ужо ёсць імпланты. Я ведаю. Ну, што перашкаджае, як бы сабе яшчэ там якія панавешаць? Захацелася нейравёску. Давайте нагенерым нейравёску, я вам прапаную. Да мяне толькі што дайшло. У кіберпанку былі гэтыя брейн-дансы называюцца. Ну, калі яны надзявалі там і бачылі там всякие. Па сутнасці, штучны інтэлект — это першы крок. Ну, так. Нагенерым сабе там, да, засталося толькі навучыцца перадаваць гэтае, ну, пачуцце адчування. Так. Класна. І ўсё. Я сёння чытаў артыкул прышпільны наконт таго, наколькі моцна змяніў штучны інтэлект порна. Тыпу, хутчэй за ўсё вы ведаеце пра розныя Genital AI, дзе ты просто перапісваешся і займаешся віртуальным сексам. Я не ведаю, мне сябар расказваў. Вось, а зараз яны пачалі навучаць на порно-датасетах, просто яны скармліваюць відосы, і атрымліваецца, што зараз ужо першая камерцыйная мадэлі з'яўляецца тэкст-ту-відео у порно. Вось, і яно зразумела, што гэта ахуець як неэтычна, таму што гэта робіцца ўсё без дазвола, ўсё такое, але праз пару год хутчэй за ўсё нас чакае просто засілле сінтэтычнага порна, якое тыпу ствара, і будуць хутчэй за ўсё з'яўляцца студыі, якія яго робяць, там тыпу вось тыпу вось куды аператыва знікла. Вось, Ягор, вось куды нам трэба, калі штучны інтэлект прыйдзе ў агучку, мы займемся іншымі рэчамі. Першы інвестацыйны ў нас сёння. Інвестацыйны. Ну, шчыра кажучы, я асабліва будучыні за гэтым не бачу. За чатамі хутчэй так, а за генератыўнай парнухай, шчыра кажучы, не вельмі. Яе таму што і так дахера. Тыпу... Ну, я пакуль у гэтым сэнсу не бачу. Мне здаецца, зараз, калі спыніцца як бы прадукцыя парнаграфіі, то таго, што ўжо ёсць, хопіць чалавецтву надоўга. Вось. Ну, не знаю. Драчыць не перадрачыць. Ну так, так што як бы я асабліва ў нейра гэту фігню, у нейрапарнуху не веру. Я б не ўкладаўся. Вось, мне здаецца, ўсё нашмат больш горш, чым табе здаецца, бо чалавецтву заўсёды трэба вось хлеб і відовішча, калі гэта звязана з голымі цыцкамі, то гэта бомба. І калі ты сам можаш прыдумляць гэтыя цыцкі, гэта жорстка. Я кажу, я просто плюс-мінус вось у чацікі гэта я окей, я вось думаю, што гэта так.
Я думаю, что там ужо, блин, шмат у якіх мадэляў на OnlyFans там які-небудзь ушлы нейкі чэл мусіў падрубіць нейрасетку, каб яна ім там адказвала. Я нават ведаю такі стартап, дзе адна OnlyFans-шчыца знайшла інвестараў і робіць свой OnlyFans, але дзе будзе напалову генератыўныя дзеўкі, а напалову проста мадэлей. Ну, карацей. Вось, але я кажу менавіта непасрэдна там пра парнуху, напрыклад. Ну, навошта нам генерыць вось гэтай генераваную фігню, калі як бы шмат ёсць ужо не нагераваную. Адзінае, калі ты там будзеш пісаць свае промпты, але шчыра кажучы, я гэта шлях карыстальнікаў гэтым слаба сабе ўяўляю. Ты прыходзіш, так ты зайшоў, у нас зараз эра рэкамендацый. Мне здаецца, зараз ты ўжо нават порна не шукаеш. Ты адкрываеш галоўную старонку, табе прапаноўвае, ты выбіраеш. Я старавер. Вось. І мне здаецца, вось як бы у нас у гэты бок усё ідзе, што ты ўжо сам не шукаеш, табе алгарытмы падбіраюць то, што табе мусіць там плюс-мінус падабацца. І я не думаю, што карыстальнік, вось калі ў яго ўжо ёсць вось такі вось такая звычная стужка там нейкая, так, порно TikTok, умоўна кажучы, што ён будзе заходзіць у нейкі інтэрфейс з чат-ботам і пісаць: згенеруй мне такое, ён яму выдасць, конечно ж, гаўно, і потым ён яшчэ будзе яму пісаць промпты, удакладняючы, каб вось змяніць і атрымаць ідэальна там для яго порно-ролік. Я вельмі шчыра кажучы ў гэтым сумняюся. Пра порно TikTok Pornhub же зараз распрацаваў, у іх ёсць шорцы натуральныя. Ну, каму кажу, вы ўсе ведаеце. Вау, це цікава навіна, я думав, што... Іх там па статыстыцы ўжо амаль палова сайта заходзіць, каб глядзець шорцы, а не каб глядзець паўнавартаснае відэа. Таму вось неяк так. Але ўжо шорцы туды і выкладаюць і паўнавартаснае відэа, у іх там же няма абмежавання, там тыпу хоць на 22 хвіліны выкладаю, ўсё нармальна. Ну, таму пакуль што такое. Я чыста ацэньваў гэты момант з прафесійнага пункту гледжання. Ты што, сутенёр? Я такі думаю, гляджу на гэта, думаю, блядь, ну дзе хук? Где там яшчэ, якая у тебя там заставка, блин, што я вось буду сидзець, вось лістаць гэту стужку, і яшчэ, ну, сэнс же шорцаў у тым, што ты як бы раз паглядзеў там 3-5-10 секунд гэты шорц, прагарнуў далей, нафіг ты мне гэтую 20-хвілінную штуку робіш, дзе у тебя там першыя 5 хвілін гэта разгон. Думаю, ну хто так робіць? Думаю, о, гэта нормально, типу прыстасавалася, гэта не прыстасавалася, думаю, о, нормас. Вось, і, ну, мне здаецца, зараз контент-мейкеры ўжо прыйдуць як бы з таго, што трэба альбо там нейкі просто крючок закидываць як умоўна кароткі змест, альбо адразу як бы са спраў пачынаць. Я уяўляю, першыя 3 секунды гэтага будуць, типу, чувак куды заходзіць, і такі, у вас засарылася труба? Так. І все, і пагналі. Не, гэта не хук. Я думаю... А вы ведалі, што ў мяне засарылася труба, і можна за гэта нават не плаціць за прачыстку? Не, ну гэта, вядома, не той хук. Хук гэта адразу, дзе самае цікавае адбываецца. А, ну ці так. Вось. А без всялякіх прылюдый. Таму што яны, как правіла, хутчэй за ўсё, твой шорт не самы першы ў ленце, і чалавеку ўжо не трэба гэты разгон. Ён ужо разагнаны ў шорцах. Таму, як бы, трэба самае цікавае адразу. Потому што там, вы бачылі гэты інтэрфейс? Там же немагчыма, блядь, карыстацца. Гэта ж... Я сабе, напрыклад, не збіраюся там адмысловую апку на тэлефон ставіць, порн-шортс. Я не знаю, таму... Так іх не прапусцяцца у крамы. Так, і крамы іх там не прапусцяць да таго ж. Карацей, я вось што думаю. Бярыце Егора як прадюсера, і ён вам зробіць сцэнарый вашага порна-шорца, порна-тыктока, і будзе ўсё файна. Падпрацаваў. Вось, што калі ручка нагнецца, Егор ведае, чым будзе дакладна займацца. Ну, чыста вось так, я... Быў такі момант, мне было цікава, я так паглядзеў, як гэта ўсё працуе. Там яшчэ бэта была, я не знаю, там засталася бэта ці не. Не ведаю ён. Трэба зайсці праверыць. Ну, тыпу, я калі гэта ўсё пабачыў, это было ще тыпу бэта-версія, я такой, о, вау, прикол. Але думкі былі, што такое мусіла быць.
мусіла з'явіцца Усе пачалі даўно. рабіць. Вось. Калі б я гэтым займаўся, я б, напэўна, усе гэта движуха, я б яшчэ раней за Pornhub гэта зрабіў, таму што мусіла б штось такое. Можа, яны таксама там адразу гэта зразумелі, просто там час на распрацоўку, напэўна, трэба. Але, канешне, тут вся фішка усіх гэтых кароткіх фарматаў яшчэ і ў рэкамендацыях, так, у парадах. Што яна там дае. І... Ну, мне здаецца, вось якраз такія крупныя штукі кшталту Pornhub-а, і яны мусіць быць наперадзе планеты ўсёй. Я яшчэ іншым чуваком размаўляў на тэму продуктинга, карацей, вось такіх парнушных сайтаў. Насамрэч у іх ўсё з тэхнічнага пункту гледжання ўсё вельмі прасунута, і там для тэхнара нейкага там, я не знаю, дата-аналіста альбо нейкага продукт-менеджера, это, напэўна, нейкі вельмі карысны цікавы досвед, таму што яны спрабуюць максімальна крэатывіць і неяк выходзіць за рамкі, таму што ў іх абмежаванняў няма яшчэ, плюс да ўсяго. Карацей, прикольная тэма. Калі мы там абстрагуемся ад пытанняў этыкі і маралі, Калі мы абстрагуемся ад пытанняў этыкі і маралі, то яны робяць рэальна як бы з прафесійнага пункту гледжання вельмі цікавыя штукі. Бо гэта ж залатая жыла. Усё ж такі. We live in society. Так. 50% гэтага агульнага трафіку ў інтэрнэце генеруецца порна. Таму ўсё. Тыпу порна глядзіць кожны, і большасць яго глядзіць кожны дзень. Таму вось не так. Хлопцы, дзякуй за тое, што прыйшлі. 3 гадзіны мы з вами адпісаліся. Скончылі на порна. Мы кончылі. Скончылі. Будзем лічыць так. Вось. Было вельмі прыемна і лёгка. Дзякуй, што зарулілі. Здаецца, нават не нагаварыліся яшчэ. Ну так, яшчэ засталіся гэтыя шоу-ноуты, там твае 10 сторонак дакладу. Мы не дайшлі, мне здаецца, ні да воднай тэмы. Гэта ўсё адна вялікая падводка была. Частка для патронаў. Дакладна. Так, а вам дзякуй, што паслухалі. Там спасылачка на Patreon знізу з элітарнай часткай, спасылачка на чатик таксама знізу, спасылачка на наш ТТГ-канал з навінамі таксама знізу. Вось, і астатні на чаловую суполку будзе спасылка? Што? На чаловую суполку будзе спасылка? Так. Чаловая суполка? Так. Чаловая суполка – гэта чат беларускамоўны, дзе вы можете размаўляць на беларускай мове і не сароміцца нічога. Амаль як у чат, толькі з меншай мадэрацыяй і больш вольны. Вось. Таму што ва ў чаце больш мадэрацыі, больш забароненых тэмаў. У чаловай суполцы такога няма. Падпісвайцеся і размаўляйце ў чаловай суполцы. Але калі вы нам не спадабаецеся, мы просто вас забанім. Гэта правда. Я магу баніць і там, і там. Гэта факт. Ніякай мадэрацыі. Просто падабаецца ці не. Ну так. Добрая штука, чаловая суполка і ў чат, яны выконваюць вельмі важныя функцыі. Я в свой час праз у чат шмат наблатыкаўся ўвогуле. Як бы сказаць, як чаціцца, як размаўляць па-беларуску. Хтосьці там сяброў шукае знаёмых, вось, каб развіваць беларускую мову, трэба беларускамоўнае асяроддзе. Вось гэта такая плюс-мінус утульнае, карацей, рэальна месца, дзе не на ўсялякія нудныя тэмы можна па-беларуску размаўляць не пра мову, там, гісторыю, а пра штосьці жыццёвае. Так, дарэчы, я б за мовы срачу ўжо пачынаў баніць, таму што затрахалі. Ну так, база. Сапраўды. Всё, хлопцы, разыходзімся, трэба гэта... Яшчэ пачуемся. Яшчэ так? Яшчэ пачуемся. З вами быў Вожык, Лёша, Ягор і Вальс.